Добрая раніца, шаноўныя. Так, сёння пачынаем гуляць ужо у Вядзьмара. Геральта працягваем, дакладней казаць. Прыгожа. Альсевіч, вітанкі, паспеў. Я ў цябе ніякіх сумневаў не меў. Ты малайчына. Паспяваеш. Так, працягваем, падаецца, так трэба. Alan was to be Hendrik, the Emperor's spy. Hendrik was operating incognito in that war-ravaged land. His mission, to gather intelligence about Ciri. Гэта, я так разумею, першае будзе за пампоўку, таму даволі доўга. А, яшчэ ў нас павінна крашнуцца нешта. Кожны стрым нешта крашыцца. Так, гэта мы дайшлі да нашага месца. Чакай, чаму гэтае месца так падобна на белы сад? На двага. Нам трэба гандляра нейкага спаткаць. Давай спачатку. Так, мольба пра дапамогу. Добрыя людзі, я накарміла сваіх галодных дзяцей блінцамі з жалудовай мукі ўжо 3 дні, яны ляжаць і не могуць устаць. Жываты скруціла, яны толькі блююць, ванітуюць і плачуць. Калі ведаеце, яка дапамагчы, занайдзіце ў маю хату. Падзякаваць няма чым, апроч як цёплым словам і малітвай. Бяром. У карчме на ростанях, дарэчы, вось гэтая карчма. Для плаціны віградскімі кронамі іншых валют не прымаем. Калі каму не падабаецца, няхай ідзе з дзікамі жрэ жалуды. Падаецца, хтосьці выхаваў сваіх дзяцей як дзіком. Атрымліваецца так. Абвяшчэнне. Аб'яўляецца наступнае. Кожны, у каго маецца дойная карова, абавязаны да канца тыдня прывесці яе ў замак Вароньцах. К Вароньцах. Дзіўнавата. Я зранку пачаў перакладаць меню гульні Кразіс Ремайстер, я адкажу так, як спрацуе. Добра, але падаецца, ты мне ўжо пытаў неяк, што перакладаў меню. Я падумаў, што тады ўжо скончыў прыблізна. Гэта 2 тыдзень таму было, ці можа 2 тыдні таму. Можа, штосьці блыту, Альсевіч. Так, а хто гэтага не зробіць і ў каго на двары такую карову знойдзем, той атрымае 50 леці і страціць усю сваю маёмасць. Тады несі на ўкрывальніка, той атрымае мяшок збожжа. Бяром. Папераджэнне, людзі добрыя, калі ўдзе ў лесе пабачыце, што на галінах усялякая ежа вісіць, бы аздобанай юль, пернікі, яблыкі ў мёдзе мочаныя, каўбасы і піражкі, то хоць бы у вас з галдухі бруха пухла, не чапайце, бо хто гэтага пакаштуе, жывым ужо не павернецца. Гэта пра ведзьмаў. Вітаначкі, фэй, вітаначкі. Так, яшчэ навучуся рабіць пак-файлы. Гэта дэ-факт архіў. Ой, я не ведаю, пра што ты кажаш. Ляю па-гійску неяк. Што? Здароў. Эй, што здарылася? Што такое? Ляю. Так. Патлумачвай, што азначае твоє другое паведамленне. Я пра вітаначкі, што гучыць неяк. Вітаначкі гучыць па-гійску? Нішто сабе. Ніхуя сабе. А здароў ты па-мужыцку. А вось яно што. Гэта ж адно і тое ж, фэй, вітаю тое самае. Гэта здароў па-з лацінскай толькі. Здароў па-мужыцку. Вітаю, гэта ж віта. Памятаеш, як пішецца на латыні жыццё? Вітаэ. Вось у беларускую яно адсюль патрапіла з лацінскай мовы. Таму гэта адно і тое ж, проста што, як ты кажаш, гучыць па-іншаму. Вітаю таксама па-мужыцку атрымліваецца, ну так. А, вітаначкі, выключна, гэтачкі. Як па-гійску. Ну, хаве. Ваша гэтая, вось гэтая геяфобія, яна вось гэтая да добра не давядзе. Я табе кажу. Так,
Брат мой родны Мікель знік. Хто яго знойдзе цэлым дадому паверне, ці прынамсі даведацца, што з ім здарылася, таму я грошы не пашкадую. Добрае слово барона за яго замоўлю. Знойдзеце мяне каля карчмы на Бруно. Нам Бруно патрэбна, дакладна. Ой, ну тут раскладка не змяніў хтосьці. Так, людзі добрыя, дапаможаце пахаваць. Учора памёр наш Фалібор. Мы не можам пахаваць яго як трэба. Так, чакайце, не гучыць неяк. Не па-гейску ў гэтым разам, але па-іншаземнаму. Не можам пахаваць яго па-людску. Вось так лепш, мабыць, было б. Так. Па-брадзе, па-людску. Аго, як трэба вучыць, фу. Так, вітаначкі, так, а мы тут мускулінныя ўсе, не кажы, так. Вітанкі, Лёха, вітанкі. І адразу гей-хлопцы. Гэй-гэй, так. Мы не можам пахаваць яго, дома няма ні белай кашулі, ні палатна для савана, ні дошак на труну. Калі можаце нечым падзяліцца, дапаможыце, калі ласачка. Калі мы не праводзім яго на той свеце, як належыць, ён пакрыўдзіцца і будзе прыходзіць да нас на слава. Ну нічога, хай прыходзіць, мы з ім паразмаўляем тады. О, боже, квітанкі. Памёр, но... Ой. Зніклы брат. Так. Зніклы брат гэта тое, што мне трэба, таму што... Курва, трэба скінуць гэты дадатковую вагу. Карчмар. Грошы маеш? Давай я табе скінуся. Так, лічыць Хенрыта, што ты хочаш ад яго? Я хачу з ім паразмаўляць. Пра што? Дай мне нейкую бутэльку чагосьці моцнага. Куды пайшлі? Ты павінен сысці. Што там ён сказаў? Не па гэтае. Так, you gotta go, I'll open the back way for you. Я адчыню табе чорны ход. Ці уваход? Ход, хутчэй за ўсё. Я яшчэ не скончыў піць. Што чакаеш на... Got company. Гэтую... Хто яны? Innkeep, vodka. Водку давай, Innkeep. Who's this? Хто гэткий? Brave warrior looks like. Смелый вояр. Подобное. Два мячы, аж на мае. Great boy. What's Шеры. having two swords? Навошта тобі два мячы? Wonder if he keeps an extra prick in his trousers too. Чекайте. Я так хутка не могу перекладать. Loosen your tongue with me knife. А можна паузу? Бекофор, да, я мовича. I'm a witcher. Я ведьмар. Wondering about my swords. Well, one's for monsters. The other? А інші. Другі для людей. Got one prick, though, in case you're wondering about that, too. Don't touch him. Не чапайте його. Навіть не глядите. Is that us? Это горш за Франция. Blood everywhere. Ці проказа лепра. Sweat. Got the stench of corpses on him. If you Все. want rest, come with me. Or the bench you can use. Калі хочаш адпачыць, давай да мяне. Я сабе набыў трэцяга вадзьмяра ў стым дзеля DLC. Ну, так. А ты па якіх коштах зараз набываў? Бо я набываў сабе 3 часткі за 15 злотых, памятаю. Horson's all right. Так, шановная, блядь. Чакай, а дзе ганляр мне патрэбны? Алло, I plowed the snot out of that little shit. Lad, that's whatever the fuck. мне ж трэба скінуць, ля, як я варушуся. Як ёлуб. He wet himself. О, кошмар. Thanks for not starting. Дзякуй, спадар, што вы не пачалі біцца з гэтымі ардэнцамі. Я не ўмешваюся ў чужыя справы. Into Ці не жадае спадар заночыць тут? Не. I'm looking for Hendrik. Мне толькі трэба Хендрик. man lives in Ён жыве ў Верасоўцы. Where that is? Не ведаю, дзе яно. the hill. За пагоркам раніцы зарава палхала б маім перцы напалі, хто ведае па... But who knows? А што ты ведаеш пра Хендрика? Anything else you can tell me about Hendrik? Odd fellow. Ён дзівак, прыйшоў невядома адкуль, невядома зачым, прытуліўся да адной удавы, With a widow. у которой мужа забілі за кавалак хлеба і пасяліўся ў яе.
Baron's men don't like Людзі барона не любяць чужынцаў. He І ён ім не перашкаджае, заўсёды ведае, калі яны з'яўляюцца, а потым кудысьці знікае. stages to disappear. Thanks, Inkeep. Дякую. Кендрик Ламар, можа быць і ён. Ты чакай. Вітанкі, давай, вітаю. І я б хацеў штосьці выпіць. Wouldn't mind a drink. Покажи, што маеш. Так, а можа... Оу, халера, ля, ён не купляе гэтае. То прыйдзецца скідаць, атрымліваецца. Так, а гэта брух ці што? Але ні халера не важыць гэтай секеры. Драбіны. Так, але гэта можна прадаць, правда? Усё, ці не? Я памыляюся. Воўчая спора, вядома, прадаем. Всё, грошы скончыліся. Так, ён жа кашмар, навошта яму раштунак? Не, ну, блин. Перапрадаць, зарабіць на гэтым. Так, крывавы барон. Як ён атрымаў сваю мянушку? Bloody Baron. How'd he get that moniker? Ресторацію. Story to it? A time ago, when he was still in the army, some Blackens had holed up in a dye works. Baron and his men were ordered to take it. Others might have bided their time, starved him out, but the Baron's an hasty one, attacked straight away. The Blackens surrendered. Baron and his men took most of them alive, but one of his blokes knocked over a vat of red dye. It all ran into the river. Folk took to saying І ў ведьмарі ім перцы напалі, што ты будзеш рабіць, ну. being known as Маеш рацыю, вожык. Kind of ironic. well, a week before, he'd massacred a whole squadron in Ingholm, but far fewer heard that story. Baron's not from around here, right? He's Temerian. А дзе пераклад? Скончыўся, ўсё. На гэтым усё з перакладам маем бачыць. Showed up here one day with his Хлопец. all out the wandering. Не шукай каваля тады, якога ці як тут ён працуе. Became master of Crow's Perk. Вітаначкі вырве. Reckon once the Blackens feel sure they hold the Окей, разыходзімся. true title. Да рэчы, частку гэтага дыялогу я памятаю, што я перакладаў, то бок гэта было проста пасля таго, як зборку зрабілі. Вось, адпаведна, чакаем, пакуль там зміцер раздупліцца ды пачне нешта выкладаць. Куфару тут няма, куды я магу свой раштунак гэты скінуць? Бо я зараз прадаў яму, у мяне кілаграм вызваліўся. Больш ні халера тут не залутаць. Дыван нейкі вісіць. Ось як мне, дарэчы, гэта вось лутаць усё. Знікла Ганна Стенгер, жонка крывавага барона. Можа быць выкрадзена таго, хто раскажа, дзе шукаць, я шукаю высока... Шукае, чакае. Высокага ўзнагарода. That everything? That all you've got? It's all. I swear on my poor nipper's grave, sir. There. Гэта можна здабыча. Thank you kindly. When without used to anything, you starved. Яшчэ нейкі гандляр ёсць у мясцовасці? Тут непадалёк. Тут кашмана рост пад днях. Вёска, во, мне б сюды. У вёску давайте скочым. Strap on the loot. Дыван скрадзі. А, тут же не гэты. Тут же просто абсталяванне, што быў. Рэч палепшаны і ўсё такое, крацей. Я ж тут лутаўся, не? Талерку скрасці.
Граблі обов'язково, куди ж без їх зламані. Що там на стіні висить таке? Цікаво, мені ж, до речі, коли ми тут були, подається все... Ще зламані граблі. Ми ж пробували лутати, але все було зачинене. Ці мені подається тільки так. Ще курва. Як бомж Нігі, ходить граблі збирає. Яр, що ти за мій робити будеш? Пляшка води. Зачинена, добре. Мужика кради. Який він там валяється. Все, ми знову з надвагою. Так. Воронці, кажете, так? Куди мені далі тут податися треба буде, каб знайти? Треба некий, не веду, куфар, чи щось подобне. Ось куфар. Треба сісти на плотку. А гэта у нас замок барона, правда? Агенты Хендрика у Верасоўцы. Валера, вось гэта мапа. А, шалеть. Мы тут будем блукаць да скону, я кажу вам. Так, давай подбяжым до гэтай вось. Подбяжы крыху. 190 стрымоў. Самы вялікі струк. Ну, Фэй, я таксама лічу, што гэта проста гамон нейкі. Ніхто не перастрымскуе, струкае. Мой стрым-струк, так. Я згодна. Бандыты? Оля. Выяўляецца, што... А дзе, чакайце, моя кабыла? Плотка. О, дзякуй. Слухайце, трэба ехаць у замак, мне падаецца, скідаць усё гэты увесь хабар гэты. Так, атрымліваецца, куды мне тут? Па гэтым балоце, я понял, там будуць гэтыя... Вось сюды давай. Як іх завуць, боже, тапельцы? Ці тапельнікі, неважно. За 200 ачыўка будзе. Так, нам туди. А чому тут, до речі, моста не зробити ніякого? Якої холери тут такое? Так, ось там замок уже бачу. А вось тут нейкая сцежка, як тут не працуе, не, тут сцяна, наўрад ці. Давай, плотка, хутчэй. Раздупляйся. Слухайце, я так мяркую, тут гэта мясцовая забава нейкая. Вешаць усіх направа і налева. Так, где тут уваход, алло?
А во вежа нейкая ёсць абарончая. Not so fast, Roach. А на Кабуле мы зможем заехать ці не? Замок Вороньцы. Вітанки, хлопці. Easy. Boriness full. Приємно познайомитися. Оп. Такая ёсць же ж, мы ж калі побач за гэтым прыйшлі, то тут жа ж. Ой, ну зараз будзем доўга ісці, я так разумею. Дзе б гандляра якога, га? О! Вось ён тут. Чал, патрэбна твоя дапамога, пільна. Давай гандляваць. Гарэлкі жадаеце, постнага сыру. Тавар у мяне няшмат, але ўсё выдатнае. Remember, what I got sure to please. Капец, ты з мацоўні не вылазіш, ці што? О, мы з ім у гвинт можам згуляць. Давай спачатку пагандлюем. Look, Ну нарэшце, забірай гэтае лайно. Та ў сэнсе. Боже, у яго грашэй няма. Рэлігія і жыццё. Але чаму клічнік? Таму што яго задача нейкая там ёсць, правда? 30 аб'ём торба. Вогненны скарпіёны. Так. Ось так зробім. Фаліант гэты давай таксама возьмем. Тысячы кветак. А чаму мы, дарэчы, гэта не можам апрануць? Узровень 11. Боты. А, чакайце, гэта тыя боты, якія мы апраналі перад імператарам тым, правда? Кашулю гэту пакінуць ці не? І можна прадаць. Лебутка, вітанкі. Крамнік без грашэй, сапраўды. Лебутка, вітанышкі. Як справа твая? Што цікавага адбываецца ў жыцці? Слухайце, гэтыя рэчы знішчаны. Іх адрамантаваць неяк можна будзе ці не? Ці лепш прадаць? Капцы, бляха. 66 даспех. Для 7-го ўзроўня. 85-й, 11-й ўзроўня. Нам яшчэ сраць да гэтага. 1000 кветак. Рэліквія нейкая. Хто патлумачыць мне? Што за рэліквія? Ці варта яе захоўваць, ці проста прадаць лепш? Так, учора з падружанню там файна патусілі, што ныне я буду весь дзень на сорбексе і вінрофі. У цэлым усё добра. Спачуваю. Чаму гэтых вось вечароў, калі так вось добра табе увечары, то раніцу трэба абавязкова пакутаваць? Як яно так? Чаму яно так працуе? Так, 137. На табе гэтыя. Срэбны меч, 9-хвосты лісіцы. А гэта срэбны. А, мне срэбны далі, дарэчы, ён лепшы за гэты. Дакладна можна прадаць. Сталёвыя. 1000 кветак. Сталёвы 9-хвосты. Так, ну я так разумею. Не падкажаць мне, што ў нас тут можна прадаваць, а што не. Давай вось гэтыя талеркі прадамо. Гэтае, вядома, што авечая скура. Граблі.
Просто усрацца, граблі збіраем ходзім. Так, знак асаблівага атрада. А чаму смецце? Няўжо там не будзе ніякай задачкі, каб мы гэты мімікравалі пад кагосьці? Лепш разбіраць рэліквіі, так? Всё, грошей нема. Так, а у нас вагі менш не стала, шчыра кажучы. А ну давай згуляем. Та давай, божух, ну окей, окей. How about a few rounds of cards? Gwent specifically. Так, у нас што з'явілася новага? Нічога не з'явілася, але ж мы набывалі карты, я памятаю. Сабрына. Так, гэта мне падабаецца. Шолданы гэта 4, 5, 6. І надвор'е. Я зноўку забыўся, дарэчы, можа плотку скінуць. Бо тройка ўсяго. Так. І вот так. Чучала. Пудзіла гэтае мы пакінем. Балісты. Рыбачы княж Станіс. Гэтых 3, гэтых 2. Можа гэтых пазбавіцца, дарэчы. Давай. Так, залева і мароз. Мароз у нас для мілішнікаў, правда, для першай лініі, залева для аблогі. Колькі я памятаю. Шыяла Дэтэнкарвіль, гэты таксама добра. Я б шчыра кажучы, нічога не мяняў. Адзінае, што няма гэтага. Адзін хер. А яшчэ раз. І хто там у нас? Чавай. Ай, гэты з'явіўся. Хер па ім. Давай з цябе пойдзем. Трэбуше. Чывай. Так, ён мілішніка паставіў другога. Давай. Паскуда. На. А ведаеце што, я зараз пасану. Калі хоча, хай забірае раунд. Паўноч бярэ дадатковую карту, ход супраціўніка. Так, рубакі не, давай вось гэтага чавая. Да, усяго? Ось так вось ты вырашыў, гаўняк. Гаўняк, ну добра. Можа пашанцуем.
Дяубаная пехота. Ну что? Вау, все. Трейдинги засталося. Перемога. Что, мы його виграли? Покажи. Денніс Кранмер некий. Так. Все равно лайно некое трималося, слухайте. Все равно у нас шмат. Ось так ось. Под ногами лежить. Все равно у нас надвага. Треба шукати некого. Куди тут паусти, каб долезти до гэтага куфара свайго. Тут здаецца яшчэ даспешнікі. Ось тут шлях. Косціш. Ну, от розмовляти не треба було, цікаво. Павлюк, сопячка, витаночки. А ну пусти. А? Ты, блядь, спишь ты что? Ай. А чему у нас тут зачинено? Ну я так не гуляю. Холера на вас, ну. Тут еще один, бляха. Гандляр. Ой, паскудство. Слухайте, а что тут сапраўды у этой гульні будзе такая проблема з надвагою? Что я нормалёва полутаться не могу, пакуль не скину всю свое багацце. Побегли будем выконваць тады квесты гэтыя. Хаця б гульня па-беларуску цікавая. Ну, толькі бачыш лодка. Take it easy. Стоп. У нас жа ж ёсць сядзельныя сумкі. Во, сядло. Дзе яно, дарэчы, у нас? Вынослівасць, вынослівасць. Цягавітасць, карацей, так. О, яны ж па 5 ажно весіць. Вось што ў мяне, дарэчы, увесь інвентар забіла. 10 кілограм. А як залезці у яе? Як можа перакінуць туды рэчы свае? Ніяк. Давай, погнали. Кобыла, погнали, кажу. Ну такое, калі праблема ў цябе тое, што надвага ёсць, што ты не можаш гэта збаграць кудысьці. Гэта не вельмі мне падабаецца. Асабістасці такія геймплейныя. Меня гэта раздражняла часцяком у Fallout'е. А дзе гэтая вёска? А, ён мяне не па той дарозе паслаў, я зразумеў. Давай, давай, да, малая. Так. Да ты шо? Curses. Casting curses.
Don't let him catch his breath! Try me! Што, блядзіна, хадзі сюды. Ты апошні. Раптам ты не ведаў. Гэта было прыгожа. Згодныя? Так, куфар, вугаль, нейкія старонашкі. На паляўнічыя нагавіцы. Так, штосьці тут з чым? А дзе ты? На кавалкі парэзаны. Не. Зноўку будзем тут бадзяцца. Пашкада, што нельга як у яго божых у лонгдарку ўзяць проста ў куфар зараз усё гэта пакласці. Давайте я тут гэтае проста можна ж скінуць, правда, бо ўжо надакучыла проста лётаць з гэтым. А дзе сядло? Яно 100 каштуе, можа лепш яго скінуць. Shift параўнаць, а скінуць R. Дубинка малая. Добра. Сюды ходи. Кобылка моя. Дороженькая. Come on. Стоп, не тое. That's it, Roach. Хтосьці у вас хату абасраў. Cellar on a hot day. The mist. Да гэта ж будзе гэтыя, слухайце, прывіды, якія гоняцца, дзікае паляванне. Правда ж? Let's go. Slow now. Я табе учаплю зараз. Гаўняка кавалак. Be gone! Leave me! Дзе прэч, не падыходзь, прэч. Get away! Спакойся, чалавеча. Calm down. It's okay. Усё ўжо скончылася. А чаму ён яго перахрысціў перад гэтым? Aye. Так, скончылася. Толькі як раней ўжо не будзе, ніколі гэтага не забуду. I'll not forget that ever. Чаго? Looking for a man named Я шукаю чалавека. supposed to live in this village. Ён жыве ў гэтай вёсцы. Did Больш не жыве. long Схапілі яго ў той хаце, каб вы чулі гэтыя крыкі гаспадару. if you'd have heard Калі бы толькі чулі, як чалавек можа крычаць. how a man can scream, how he can suffer. Так, распавядай. Tell me what happened here, step by step. Па чарзе. Took him. Забралі іх, усіх. The sun was Сонце заходзіла.
А водблиск пунцовий був як кров. Blood. Я подумав, що дивно навіть жаб не чувати. Strange. The toads. I cannot hear them. Ледяные вершники. I know not what happened. Не ведаю, што там акадзеялася страшныя, мабыць, рэчы. Хендрык крычаў, Scream. пасля маліў, а пад канец толькі стагнаў. He could do naught but moan. Теренділ, падаецца, так яго клічуць. Weren't here long. Нядоўга былі, а вёска змерзла, як пасярод зімы. It's like in the heart of winter. You in that hut when they rode? І пасля іх у хату забраў. Не, і нагамай туды ніколі не крочыць. Never. Farewell. Бывай, спадзяюся, ты знойдзеш пакой. Спакой. Так, ну гандляра мы тут не знойдзем. Раптам толькі ягонае цела. Сляды не будзем даследаваць? Traces of ice around the footprints. Лёд. Лёд вакол слядоў. Damn it. Tortured him. Яго катавалі. Maybe they missed something. Мо яны нешта прапусцілі. Зірнуў боты. Давайте з самага канца. Should check his boots. Blood. Congealed. Сохла кроў. Схаваў у боце ключык. Gotta fit a keyhole. Недзе мае быць замок да гэтага ключа. У сэнсе, а нагавіцы там і ўсё такое не трэба или больш? Цікава. Што на падлозе там было? There's a draft. Кразняк. Space. Мабыць, пад руінам ёсць яшчэ памяшканне. Cleaning. Варта было б прыбрацца тут. Адчынена. Тут смятана ёсць. Кер. Так, Тамара Стенгер. Дачка крывавага барона, то бок у яго і жонка знікла, і дачка. Магчыма, выкрадзеная, багата ўзнагароду таму, хто знойдзе альбо прывядзе яе. Так, чакай, мы зараз гэтае. Valuables left unlocked on display. Almost Вельмі прыемна, калі ў куфары стодзе behind her. куфар. Адчыніўся куфар, а там яшчэ нейкая кніжка. A ledger. Payment for a sack of grain. Amount due for a charcoal shipment. Hendrik was masquerading as a merchant. Рахунковая кніга нейкая падтрымліваецца. Among the ledger entries. Clever. Ледзь клыпае, ўсё роўна ўсё ў кішэні пхае. Так, Interesting heading. так, сквапнасць наша ўсё. Толькі дзякуючы сквапнасці мы і жывем.
Так, дякую за переклад, як кажуть. Missing and wanted drunken swine clashed with a witch. Caution advised. Missing and wanted. Розшукується, об'єкт з'явився на скелі. Так само його бачили в Новіграді. Grad. Appearance unchanged. Appearance. Scar on her face. Avoids contact with. А, гэта пра нас. With others. Ён пазбягае кантактаў з іншымі. П'яная свіня. Гэта крывавы барон будзе, не? Drunken swine. Так, барон. Hosted subject at his castle. Захоўваецца ў замку. Legally appropriated fort. Альбо як гэта Was purged. нелегальна придбаны сабе форт, ось так. Это Краусперч. Краусперч гэта вароньцы пераклалі тут. Угу. Clashed with the witch. А што там з ведьмаркою? Subject landed in swamp. Encountered a witch. Conflict ensued. Cause unknown. Find the witch. Talk to the peasantry. Village of Midcopse. Ну, такія сябе сведкі. Краце, гэта мясцовая ведьма, правда? Калі пра іх тут... Хтосьці там патрапіў да іх, быў канфлікт, больш нічога не вядома. Caution advised. I'm being observed. Don't know by whom or why. Unsettling signs. Dog ran off. Water in bucket froze solid. Strange glow observed in the sky. Ill omen, peasants say. Somehow they learned Яны неяк даведаліся, што Хендрик шукае Цыры, каму яны катавалі яго. too late. Я спазніўся. The Baron and some Адзін із шлях мой ці сляды вядуць да барона. Так, крывавы барон. Ідзем у замак Вароньцы. І што? 90 досвіду далі, дарэчы, шмат. А нататкі можна пачытаць? О! Уліковая кніга. Плата за мяшок зерня, збожжа, блядь. Як жа ж мяне вось гэтае, слухайце, юшыць? Няўжо так цяжка? Вось людзі, якія цікавяцца і гэтак далей, яны не чулі збожжа, жыта, раля, паша. Няўжо вось гэтае слова яны неяк прайшлі паўз гэтых людзей? Што за кніжкі вы чытаеце? Дзе вы навучаліся? Чаму? Як такое адбылося? Так, а пазіцыя тут была не шукай вядзьмарку, трэба 18+. Ну так. Расшукаем, аб'ект з'явіўся на скеліхе. Вонка вогнень змяніўся, шэрыя валасы, шнар на твары. А, гэта ён не пра мяне, ён пра Цыры. З людзьмі ўнікальны, п'яны вяпрук. Так званы барон. Прычына невядомая з барону ў Вароньцах. Сварка з ведьмай аб'ект на панос, стукнуўся з ведьмай, як прычына невядомая. Або гэта пра Цыры, яна ж таксама з умітам недзе перасякалася. Вёска Падлессе, дарэчы. Дзякуй Богу, што не Падляша. Трэба быць асцярожней, за мной даглядаюць нехта. Хаця гэта ён напісаў толькі што сутычку першую з дзікім паляваннем. Так, новае заданне, паляванне на ведьму. Крывавы барон. Я полезу зараз лёгка ўсё ж такі да барона. Да барона, таму што у яго знаходзіцца гандляр, нават два. То бок аднаго мы ўжо абакралі. Ну, у сэнсе таго, што мы забралі ўсе ягоныя грошы. А зараз мне трэба да наступнага. Так, так. Давай сюды. Талерачкі усялякія, каштоўныя. Вельмі каштоўныя. А што там у нас ляжыць? Некія пакуночкі. О, гэта у таго хлопца, якога мы уратавалі толькі што ад сабак. Ах, ты паскуда, зачыніўся. Мы яму, бачыце, жыццё ўратавалі, а ён проста адна зачыніўся і ўсё.
Сваім багаццем не будзе ён дзяліцца. А я шлях знайду калі-небудзь. Яшчэ ключ патрэбны, то ты шо? Нешта мне гэта нагадвае мінулае месца, дзе мы проста потым вяртаемся і ўсё адчынена раптам. Так, ну што, апошняя хата падаецца вось у гэтым закуточку. Ой, я, слухайце, нешта забыўся, трэба ж захоўвацца. Тая, што ведае. А што ведае? Хто тая? Тая анкарвілька, якая там была? Тут абцэр інфу збіралі. Так, цягне ўсё, што цвікамі да падлогі не прыфігачылі. Лекс-флекс, а як жыць? Ну вось скажы мне, га? Яшчэ нашыя бабулі пра гэтае казалі. Разумееш, што трэба цягнуць. Калі хочаш жыць у шчасці, трэба красці, красці, красці. Ну не, ну а шо, гаспадарцу ўсё спатрэб. Нават граблі зламаныя, дарова, та і табе не хварэць. Так, кажуць, спачатку іх было 4. Маці, тая, хто ведае, гаспадыня лясоў, прыйшла з далёкіх зямель і паколькі цяжка пакатавала ад адзіноты, зрабіла 3 дачок з бруду і вады. Некалі маці была адзінай уладаркай Велена, і дачкі данасілі да як просьбы штосьці зламанае, чакайце, людзей і служылі ёй голасам. Яе дачкі данасілі да яе, як яе просьбы людзей служылі ёй голасам. Кожную вясну ў яе ноч гаспадыні лясоў прыносілі ахвяру зернем, жывёламі і людзьмі. Але шлі гады, і маці ўсё глыбей упадала ў вар'яцтва, якое зрэшты перакінулася на яе зямлю. Людзі пачалі кідаць свае маёмасці і ішлі ў балоты, дзе станавіліся здабычы дзікіх звяроў, і неўзабаве Велен патануў у крыві. Дачкі бачылі, што край паміраў, ды ўзялі на сябе ролі збавіцелек. Ну так. Увесну ноч ахвярапрынашэнні яны забілі маці, ды пахавалі яе ў багне. Кроў жа яе, што расцяклася па ўсёй зямлі, увабралі карані дубу, што на вяршыні Арт-Дзербін, і з тых часоў гэтае дрэва прыносіць людзям свае карысныя плады. Але бессмертная душа маці адмовілася пакідаць свой улюблены край, і сёстры зняволілі яе. Сёстры? А, ты... Так, то бок дачкі. То бок маецца на ўвазе, што дачкі, але тут ужо названыя сёстрамі. Да гэтага дня яны знемагае пад пагоркам шэптаў у бяссільнай лютасці. Рэлігія жыццё. Нецікава. Але чаму, дарэчы, яно з клічнікам? Старэйшых рас апісання расшукваецца Мікель. Вось гэта вось я хацеў зрабіць. Так, лодка ты дзе? Далёка? Не, недалёка. А дарэчы, а на што мне плотка? Оп. З верасоўкі адразу сюды. Так, слухайце, а у гандляраў грошы з'яўляюцца ці... Грэлка ждаеце? Я гэта ўжо чытаў. Пакажы тавар. Пакажы, што там маеш. 160 ён мае. А адкуль яго грошы? Так, чакай. Гэта я прадаў тое, што мне казалі, разбіраць трэба. Як павярнуць? Сядло купіш? 14. Блядь, што ж табе? Торба. Аб'ём седлавых торб 1,26. Можа замяніць на гэта, але ж там мне на цягавітасць стаіць, а не на аб'ём.
сидзельнях можна захоўваць рэчы. Вось так, давай. І глядзі, дзе гэтае гаўно, якое прадаць хацеў яму. Во, вось гэтае. Оп. Оп. Што мы тут можам? Вось гэты брухт усялякі, на. Скора табе, на. Брытву, на. Кубкі, на. Гэта я не хачу прадаваць, можа спатрэбіцца. Хронікі Рыданіі. Блядь. Казіная скура, граблі, лялька, скура. Подсвечники. Свечку нават спиздили. 10. Так, а фіалы гэтыя. Хай забирай гнилое мясо. Там и забирай. Так, тут усё. Тут крацей. Нармалёва, яго яшчэ грошы ёсць. Чакай, можа нешта адсюль? Гэта не, гэта не. Не. Гэта мы будем разбирать. Во, гэта можно продать, до рэчы. Да забирай. На тебе. Farewell. Так. Ты з дарогі, шляхцюк бежить, не бачиш? Мажнінські вітанки. Ассаляму алейкум, шановне католицтво. Тришпільне вітання подавається. Що ти ревеш на мене? Baron home. Барон у хаті? Who's asking? А хто питає? Вядьмар. Може, хочу порозмовляти з ним. Ага. The lovely Queen Cero. Ах ти курва. Before. Я його бачив раніше. На скрижуванні. Я не так давно там був. To go your separate way, nice and all. I did let me... It led me here. Gotta talk to the Baron. Oh, aye? What about? Something important. His ears only. Fine. Lodrin, let him in. If he makes any trouble, well, we outnumber him. Open the gate. Все. Ян, типу, сказав, зараз раптом хто не зрозумів, типу, я хочу порозмовляти з бароном, а гэты мудак йому отказує, а я хочу борозну пропахать королеві. З сержантом можна порозмовляти. Ні, шановне, чекайте. Чекайте, я зараз погляжу, що вони там на праці. Ух ти, курва, на праці вислали. Так... Ой, курва. Каб вас понос пробрав. Not your concern, mate. Deserter. Temerian army don't exist. Нема більш тамірійського війська. А що ти тут робиш? Had a choice, huh? Коли чорні нас розбили, у нас був вибір. Утихомириться і спробувати жити нормальово. Or continue to Або перейти у партизани і битися за кохану Таміру до опошньої кроплі крові. death do us part. We chose the former. Ми вибрали перше. І барон вами командує. Ага, командує. Commander. До речі, куди дощ подівся? Тільки що ж був.
your mates split the loot between them long ago. At least that's what I would have done. And you, shut it now. Save your strength. Die with some dignity. Emphysema. Now those were Вось у зиме были и были. tended a few. Танчили там пару разов з моєю Ганною. How we danced. Як ми там тачили, ха-ха. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Hey! Enough. Годі. Поставки мусять бути раз на тиждень. Мені абияково, як ти це зробиш? А на гарбату не затинеться? Ні. Ти маєш іншого гості. Look at that. Глядіте, навіть на гарбату не засталися. In spite of all that, А стільки ж кажеш про високу культуру в этого народу. Це тільки плітки. Rumors rarely find comfort Мало що з їх має нечто огульне з правди. foreigners. Це правда. I know who you are. Я ведаю, хто ти. І здогадуюся, з чим прийшов. We'll talk inside. Давай, уходь. Make yourself at home. Ну, почувайся як у хаті. And where'd I put the bloody vodka? Где же эта паскудная водка? Эти проклятая водка. А, вот она. A snifter? Пляшечка. Давай бухнем. Why not? А чому б і ні? A man after my own heart. О, мой чоловік. With Foltest dead and Natalis whereabouts unknown. Bloody hell. Who's a loyal Sumerian to drink to these days? Хто сьогодні буде бухати з тамірійцем? Good enough. Алкаш Геральт. At hand. I'm Philip Strenger. Now the blobtits round here call me the Bloody Baron. Geralt of Rivia. Blobtits call me the Butcher of Blaviken. I said already, I know who you are. Truth be told, it's the only reason we're talking. How do you like it? Як тобі велен? Видатне місце, не кажи. Жудосно. Don't. Swamps, bogs, marshes everywhere. Exactly. Бахне болото і все таке. Маєш рацію. One loses that way round here, he becomes damn hard to find. What are you getting at? Many have lost loved ones here. Some their wives, others their daughters. Так, шмат хто чого губляє тут. Хтось жонок, інше дочок. Давай хоче до справи. Ні, давай все ж таки докладніше по справі. To mean that a threat? Aye, not as clever as I suspected you'd be. No, it's no threat. I'll spell it out for you. I know who you're looking for. She showed up some time ago, exhausted, wounded, and stinking like a soaked hound after a hard hunt. Later, I learned she'd come from the swamp. Said some beasts from the woods attacked her before she could reach the village. Ей, воу. Я наш тренований, як так? На нечто спотикнуться. О, будем гулять за цари. Ви не можете використовувати інвентар і накладати знаки. Так. That was close. I must leave this place. Мені треба покинути це місце. Так, але ж тут коридорники. Вовки! Цікаво ухилення у її.
Як тэлепорт нейкі. Што, злазь уже з гэтага дрэва. You can calm down. Hello there. Вітанкі, дзяўчынка. Ты згубілася? Так, трошки. Ты таксама? Я не губляюся. Так, Yes, але крыху. just a little. Does that mean Значыць, ты ведаеш, куды ісці? Not quite. Яшчэ не, але мы пойдзем разам. То абавязкова нешта прыдумаем. what happened to you? Што з тобой адбылося? This? Гэта? It's nothing. Нічога. Дзе твоя хата, дзе твой дом? Why don't you tell me where you live? In Lindenvale. У Заліп'і. They'd say Там homes there. табе гэтыя раны б залечылі. Адкуль ты тут узялася? How did you wind up here? My father brought. Я прыйшла з татам. Ён сказаў, каб я прайшла па салодкай сцежцы і паела. He said he would wait. І сказаў, што пачакае. Down the Я пайшла, але потым бачыла butterfly, матыля, пабегла за ім і заблукала. and I lost my way. А навошта было ісці па дарожцы, па сцежцы? Follow the trail of treats. Do you know? Because Ну, таму што ежы на сніданак не было. I don't understand. Не разумею. I was naughty. Я трошки дрэнна паводзіла сябе. Разбіла збан з малаком. Your parents must have Бацькі, мабыць, разлаваліся. Mother said I should be Мама адлупіць мяне хацела, а тата казаў, што і так шмат ратоў кармяць. mouths to feed anyway. Sending me down the trail of І што як пойдзем па салодкай сцяжынцы, дык усе турботы з галавы. І паляцяць. Памятаеш дарогу дадому? You and your father. When did you leave home? this morning. Раніцаю. Did the sun? А сонце свяціла табе ў твар ці ў спіну? It warmed my back. У спіну. Значыць, трэба ісці на ўсход. Come Пойдзем, я цябе адвяду. and explain to your parents. І растлумач тваім бацькам, што нядобра губляць дзяцей у лесе. Can't go home. Мы не можам. The wolf. Праз караля ваўкоў і ягоную зграю. А што за ён? No kings У and ваўкоў няма каралёў, а ў гэтых ёсць. Бачыла яго? I mean, Так, то бок, не, з-за дрэў. Ён быў велічэзны, у яго былі вялікія вочы і вялікія зубы. Ён сам быў страшна жахлівы. Я цябе абараню. see what I've got on my back. Бачыш, што на мяне на спіне? Wolves fear it. Гэтага баяцца і ваўкі, і кралі. Come. Падыдзі, Help you я out. падсажу цябе. Wolves! Quick, hide! Так, каб цябе, куру, бляха, затрахалі. Яшчэ ганяйся тут за імі. Ла-ла-лей. РВДак, сапраўды. Знакамітая мелодыя. Ла-ла-лей. Come out now. am I your brave? My Massacred. Здорова іх падралі. Напэўна, гэта пашвара вялізнай кіпцюры. А, Massacred. а гэта, мабыць, нейкі ваўкалак, не? Калі вялікія кіпцюры. Штосьці падобнае. А дзе малая сядзіць, дарэчы? А, воіна. Раслінкі. Так, глядзі, там нешта ляжыць. Крыху рук, крыху галавы. Wait here. Don't come in. Не падыходзь. No. Але ніякіх алестай тут. I must. Не трэба нешта паглядзець. Сё і тое паглядзець. Гэта сё і тое паўсюль.
Так, что с очами? Были белки, улитые кровью. Багато льготы. Помер недавно. Lips Рот раскрытый, губы перекошены, язык прокушений. through his tongue. Immense pain. Перед смертю, мабуть, йому було дуже болюче. His chest is crushed. І ребрини Probably протяли легкі. something Щось його підкинуло і ударило об дерева. Нога. Щось дорвало йому ногу, хоча відгризло. off. Яка бредота. Stay there. Стой там, не підглядуй. What's this? А гэта што? Arrows. Шпік висмоктаний. Цікаво. Let's see. О, печені нема. Вантроби нема, алло. Яка печень? Digging through his На що ти копаєшся у оголеному животі? Making certain Погляді, лепше, що у тебе шнурки розв'язані. the Wolf King's no Ця дівчинка не видумала гэтага короля вовков. Гэта вовкалак. wolf. what happened to him? Що з ним здарилося? Ён упав. Подвернув ногу. The Wolf King. Король вовков його подрав. When did children Із яких часов діти з такими розумними стали, га? The Wolf King А що робити, коли є час? I've no silver. Добре питання. У мене нема сребра, але я можу зробити алею. You mean Алею рапсовую ці іншу? Не, вельми особливою. Special oil. Of dog tallow Собачого тлущу, аконіту, бльокоту до вовчої печені. and wolf's liver. Ад його королю вовков буде вельми болючим. Terrible pain. you're smart? Ну, а розумна яка. Откуль ти ведеш такі речі? Тебе татка навчив? Not my father. Ні, не татка. Дядька. Дядька Весемір. Дядечка. Кажуть, аконіт. Всяляка лухта. Чекай. А мне ж казали, что... Ага. Нема інвентару, його справді нема. А яким чином я буду алей робити? Wolves. Hide! Quickly! Бляха, просто у древа яке залетіло. Слухайте, я не реально як это у лонгдарку просто зграю, напалі і все. They're gone! You can come out! Все, можеш виходити. The Wolf King will be angry. Parents often send their children out to follow the sweets. All in blood. Clawed open. No wolves did this. All right. Добре, все есть. Засталося тільки знайти місце, де можна розпалити вогонь і спокійно приготувати алею. Brew the oil in peace. Яку ж велізарну погрозу для місцевих екосистем несуть Гервальд і Цирилла. Просто. Все винищають. What you doing? Grease. Що ти робиш? Алей для меча. Ну, поглядим, як дзейнічують рецепт на дядьки Весеміра. Дядечки. Дядечки, дядечки, цицочки. Давай. Малое, поглядим, что тут. Мне выдается, мы тут только что были, не? Оба ж з гэтым гвоздиком. Санітары лесу. Не зусім. Ваўкі — гэта ўсё ж такі спадары лесу, не? Ага, тут нема пячор. Эй, малая, ты дзе? Куды подзелася? Давай, давай, давай. Гретка. А як звалі, до речі, брата у Гретки? Lead. Чекайте, Хенсель і Гретель, подається ж так казка звалась?
Так, там пячора. Малая, чекай. Я ось тут бачу штосьці. Шчырасці тут ніякіх раслін нема. Нічого цікавого так само. Давай, пайшлі туди. Хенсельд і Гретта, так. Так, Хенсельд його звали. Ну то що, я сама? Тут криху темно, боїшся? А ти? Ні. Тоді і я не, казала Грета. What? The Wolf King, now do you... Король Волков, тепер ти мені віриш? Віру, ховайся. Ей ти, потлати. Гляді цицьки які. Король Волков. Так. Воу-воу-воу. Так, як тобі відказати, чекай. Ага. Усё? Ай, краті, можна було просто лупендить його, спамить. Так. Так, не веселий талактит. Ніколи вже ти такого не було. Малая, вилазь. Можна виходить. А що вона виходить, як бугайники місцеві? Так, ми знайшли тіло у лісі. Ну. We came this way. Found someone far less fortunate in the forest. Ярен, мусить. We was returning from Ми верталися з Мідкопсеніка. Flea, but Yaren, The little one. No details. Переклад засталося на 3 дні. Ну, бачиш, тут крацені, которое щось перекладено добре. І Білий сад, до речі, увесь був перекладен. Там тільки, подається, пару сказів не було. Но уже у Велени есть проблемы. Так, давай пошли в вёску. You have bandages at home? Some spirit? He laid a claw or two on me, unfortunately. I've not, miss, but my lord, he's a powerful man. He's sure to help you. Might even reward you for cutting the werewolf down. Very well. Lead us to your lord. У вёсці, каже, нікого нема з лекаря, ось господар Ягони, то бок феодал, то і так може дапамагчы. Пасля некалькіх гадзін пазней. І халера сабе кажа, ежы нема, паглядзіце, што на стале ляжыць. Які бохан хлеба. А, яны ў барона зараз сядзяць, таму і ежы. Да халеры. Ды каго ты сюды прывёў? Яна ж не мая дачка. А тая другая? Ні тая, ні другая. Здаецца, я дам раду пазнаць сваю ўласную дачку. Ну, але тая старэйшая, магчыма, і не ваша, але цалкам падобная, правда? Ну што, будзе, спадар? Узнагароды. Я дам табе ўзнагароду зараз. Пайшоў адсюль, пакуль я не напусціў на цябе сабак. Гуляш жаре, як паглядзі. Як? Смачна гуляш? Вельмі дзякую. Я не ела зразумела, но я рада, што табе спадабалася. Пасля таго, як паесі падрыхтаваў балею для цябе, а потым паспаць было б няблага, так? Грета за печ, а табе загадаю падрыхтаваць гасцёўні насупраць кухні. Дзякуй. Шэй, еш павольна, паразмаўляў, як адпачнеш. Усё, я загадаў людзям прыглядзець за ёй і пакінуў яе адпачыць. І? Ну, гэта ўжо зусім іншая размова. Так, што стала з Грэткай? Голас вядомы самы трушны ў расійскім перакладзе, там вельмі пасу ангельскай проста no-name NPC без харызмы. Безгодны. Не, я яшчэ чуў у Геральта ў польскай гучцы, тоже таксама было няблага, таму, ну, не толькі расійская.
The little girl who shook Що стало з тою дівчинкою, що з її прийшла? Gretchen, Редко. Нормальово, тут на кухні допомагаємо. the kitchen. Ciri told me Я не хотів відсилати її до хати після того, як Цири розказала про її батьків. not to send the lass home. She's fed here. Тут їй безпечно. Поїсть і їсть і доглядять, ні у чим потреби не будемо. It's for nothing. What happened to Ciri? А що з Цири? Я ж казав тобі, гэта розмова не на тепер. Кажи. No, a topic for now. Talk. That sharpness. Не так резко, відьмару. Own Witcher. Тон. Come to an Ми ж можемо домовитися, правда? Так, я так розумію, тобі не ж треба. Won't give me this information for free. Тяміш. I regret your Я спочиваю твої страті, але так сталося, що мої жонка і дочка так само зникли. daughter are missing as well. I propose Послухай, я пропоную тобі домову. Знайди моїх близьких, а я розповіду тобі усе про дівчину, яку ти шукаєш. the girl you seek. All I know. А коли я не захочу, сколь что тебя... Ці можна тобі довіряти. Thing is, can I trust you? What guarantees do I have? Ніяких, опрош мого слова. Only my word. Не, ось гэта дзіўна. А калі я не захочу, што ты не захочаш? Дамовіліся. Не захочаш шукаць Циры, ну гэта бязглузда нейкая. Fine, I'll help Я табе дапамагу. your family. Я знайду твою сям'ю, але потым ты распавядзеш мне ўсё, што ведаеш. You have my Вось табе маё слова. God. This man's Стража, у гэтага чалавека тут імунітэт. Ніхто яго не можа непакоіць. way. У любым будь-што. Будь-што. Ну. Don't stare. I've not Не глядзі, як цяля, гэта ў пацверджы маёй добрай волі. good faith. When do you see them? Калі ты апошні раз іх бачыў. They vanished after. Яны прапалі ў апошні маладзік, як скрозь зямлю праваліліся. What do you mean, Ven? Што значыцца зніклі? Precisely that. Ну, зніклі, я раніца прачынаюся, іх няма. Ты шукаў іх? You try to search for them? Sent men out right. Ды я людзей адразу ж разаславалі і на такую справу не варта. A peasant's last. Апошні мех збожжаў мужика, вось яны з-пад зямлі дастануць, а чалавека ў жыцці не знойдуць. Апроч таго, увелены спрэс-багны, забалочаны лясы, поўны зацішных закуткоў. If you're looking, Калі хочаш кагосьці схаваць, лепшага месца не знайсці. Так, маеш ворагаў? Maybe they were kidnapped. Got any enemies? none worth mentioning. Да якія там ворагі? Жабракі усялякі разлаванае сялянства. На маю сям'ю ніводзі не адважыцца рукі падняць. Finger against my family. Any of my А two. тыя, што маглі б наважыцца, даўно ўжо чарвякоў кормяць. А што з незвычайнае бачыў? What happened before they disappeared? They act Мы жны паводзілі сабе дзіўна. Unusual. Штось незвычайнае? Не. Сяляне рэхты прыйшлі са скаргай, што пашвара загрызла бабу каля калодзежа, а раней дзяўчо нейкае. Але ў Велені гэта звычайная справа. Common Зноў калодзеж? felon. And my women. А мае жанчыны? Рана, як заўсёды, ціха, як мыш, Тамара занятая сваімі справамі. Нічога незвычайнага. Things. Nothing unusual. Твои людзі да іх не лезлі? this place. Must be hard to be the only two women here. This place. Што значыць у гэтым едкім месцы? У іх тут было ўсё, што ім заманецца. Перапелкі на абед, калі ласка, блакітныя стужкі 100 центаў. Happens from two. Толькі закажы. The word. Had your men in mind. Я маю на ўвазе таварыства твоіх людзей. Яны да іх не лезлі? Weren't being harassed. My men. Не, яны тыя, яшчэ разбойнікі лишь сваё месца ведаюць. Яны разумеюць, што калі хоць хто-небудзь зірне на гану ці на дачушку, Tamara. прырэжу як сабаку. I'd cut him down like a dog. I'll need to know a lot more. Гэта ўсё яшчэ недастаткова. Ці можа агледзець іх пакоі? На што? Можа, я знайду там нейкія сляды. I'll not let us strike. Я чужым не дазволю капацца ў іх рэчах. Want me to find them or Хочаш, каб я іх знайшоў ці не? I do. Хачу. then let me work. Тады не замінай працаваць. Будь па-твойму. I shall go. Але я з табой пайду. Усё роўна дзверы адчыняць. Пусты пакой, ніхера тут няма. Няма чаго лутаць, як так?
When she was a babe, my daughter loved animals. Видиш, вона дошка моє в дитинстві... Ой, ні, яку бачила на стіні оленєвої роги, видиш, що спитала? She asked, Haven't got a clue. Поняття не маю. Таточка каже, а у гэтага оленя задок за стіною? Ха-ха, зрозумів? You see it there? Oh, what's a trophy? I pity any bastard Коли його хто злою учинить, заб'ю як пацука. I'll flay him alive. Here it is. Прийшли. Damn it. Знову подклинивая. Bedchamber. Tamara's room is there. Это наша спальня. А Тамара насупраць. Угу. For their Тільки коли я не вернуться, хочу, щоб все здалося, як і не покинули. Ага, обов'язково. О, бачиш, перлинки там есть. Так, спочатку то жовтенькое і все. Некий стандартный набор. Перлинка, подсвечник. Конская скура. Wooden candlestick. Stem's broken. Подсвечник драўляны продаецца зламаны. Fresh flowers. Свежыя кветкі. Return any minute. Ён думае, што яна павернецца ў любую хвіліну. Walls a different color. Some Сцены іншага колеру. Штосьці тут вісела. painting. Right size. Карціна нейкая. The Baron and his wife. Барон і яго нажонка. Be enough. Типу весёлая. Шчаслівая. А гэта што? Gotta wonder who wanted to hide the hole. Нехта спрабаваў схаваць гэту дыру. Штосьці паглядзець унутры там? Давай. Та чакай. Шафа нейкая. It gets interesting. Становіцца цікавей. Stem of that candlestick. А гэта частка гэтага подсвечніка. Fight might have happened here. I'll look for clues. Бойка была тут. Штось яшчэ паглядзець? Deep nicks. Hit with a heavy object. Подрапіны нейкія. О, толькі зараз заўважыў гэтыя сляды. Rest of the candlestick. And wine stains. І віно. He smashed a bottle. From Хтосьці разбіў бутэльку. Тусэнская. Ervelus. Добры вытраты, доўга не выветрываецца. Паглядзім, кудысь гэты след вядзе. Ён тут на месцы стаіць. Дошка. Damn. Trail breaks off. Could find Талісман. spruce wood. Smells of juniper incense. Some sort of folk talisman. Protective. Question is, against what? Won't find much else here. В сэнсе, гэту яшчэ пакой не далутаў, вы што, адурэлі? Incense. And an old key. What it unlocks. Ліст да Тамары. Sandalwood. And Мы як сям'я, мы падтрымліваем адно аднаго і дапамагаем адно аднаму перажыць цяжкія часы і справіцца з мінулым, бо ў кожнага з нас ёсць мінулае. Таму вам не варта табарацца, што хтосьці будзе паказваць на вас пальцам. У нас ёсць правілы. Мы не пытаем больш, чым чалавек захоча сам пра сябе расказаць. Для нас мінулае не важна толькі сучаснасць і тое, што мы хочам змагацца са злом і бязбожнасцю, з вышарэнцамі і агіднымі практыкамі. Гэта што за халера зараз была такая? Цукеркі нават ёсць. damn ugly for a doll. Ага, та нейкая Someone. непрыгожая лялька. Так, ну добра, пабеглі да барона, бо... Тут зноўку нейкія сляды? Ах. І куды ж ты вядзеш?
Well, bring out the gimp. I think the gimp's sleeping. Well, guess you'll just have to go wake him up now, won't you? Ух ты, ёб твою мать. За двери. А что это такое? Молитва. Вечное полымя, что запаливает сердце и светло, сыграно с теплом своим, высуши наши слезы, спали ворогов наших, подбай проси брав наших, дай здоров'я матері моей, покрай батьку моїх у допоможенні виконать моє призначення. Я нападалася у гэту релігію? Полымя гэтага? An altar. So, Выходит, вечное полымя добралася уже и до Велена. Дык яна, што у гэтай кінулася ў рэлігію. Дачка. Чакай, там штосьці яшчэ маецца, і тут маецца. Пакуначак гэты. Чаму гэта немагчыма зрабіць? Це магчыма. Спіць на варце. Так, ну что, вертаемся до гэтага кныра, як яго тут клішуць. Давай. Done poking around? Ну что, глядзіўся? Так, я знайшоў ляльку. found a doll in Tamara's room. Пакой Тамара, што ты можаш пра яе распавесці? Ляльку? А што ёй цікавага? Thing about a doll, Witcher. Looks like it might have Магчыма, яе выкарыстоўвалі для абраду чорнай магіі, адкуль яна ў Тамары. Black magic Чорная магія, ты звар'яцеў? Я сам для Тамары яе зрабіў. was 4, perhaps 5 winters old. We were in Ёй тады было 4 ці 5, мы былі на кірмашу ў зіме. Тамара побачыла чарадзейку Трыс insisted she і must сказала, што хоча ляльку. І гэтая чарадзейка. Мне грошай не было на такі рэчы, вось я і зрабіў цацку. on hands. Надзвычайнае падабенства. This is Triss. Ды гэта была Трыс, не крыўду, але лялечных з цябе не вельмі. So are you. Why don't you take Цікава, якую ляльку ты б зрабіў. З кавалка дрэва і некалькі аноч. Так. О, віно на версію відаць, што гэта за талісман. Recognize this amulet? Так, Ганначка насіла яго апошнім часам. I'm wearing it a time ago. Any idea where she got it? Ведаеш, адкуль ён у яе? Any Не. witches or cunning women? Няма тут дзе паблізку чараўніцы ці варажбіткі? Варажбіт ёсць. It's near Black Стары дзівак, жыве пад вялікімі галінамі. Cops. Ну, яшчэ чараўніца ў падлесе жыве, але пра яе мала ведаю. Нядаўна пасялілася. See someone. Калі Ганна і хадзіла да кагосьці, ды хутчэй да варажбіта, а не да той чараўніцы. Чужым я нам не давярала. Так, хтосьці разліў віно наверсе. Whole landing smells of wine. Tell Што здарылася? One of the lads. Гэта, мабыць, мае ахламоны. She's one and all. give your men air. Ты даеш сваім людзям Эрвелюс? Ой, бля, ну мой я разліў. Кажу ж, я той ночы п'яным быў. Ды якое значэнне гэта мае? Тут віном усюды несе. Stench of wine in plenty of corn around the castle. Пакоі былі сляды барацьбы. Of a fight in the room. Можаш нешта пра гэта распавесці? Fight? Сляды? Ты пра што? Someone was attacked. Думаю, хтосьці на кагосьці напаў, мабыць, твою жонку або дачку. Яна хацела абараніцца, схапіла падсвечнік, але не патрапіла ў нападніка. Толькі прабіла дзірку ў сцяне, потым бойка працягнулася. Нічога пра гэта не ведаю. Той ночы я быў п'яны, нічога не памятаю. I was Калі я прачнуўся, іх ужо не было. They were gone by the time I awoke. Doubt you were the only one. Але вы тут не адныя былі, мо твои людзі штосьці чулі. Heard something? 3 times. Ды я ўсіх па 3 разы пытаў, ніхто нічога не ведае. Anything, heard anything? Nothing. Not a one of them. Пайду до варажбіта. Have a chat with Трэба мне перакінуцца слова. Так, каб ты не дзівіўся, з ім ледзьве можна дамовіцца. Кажуць, у маладосці ён з сякеры забіў роднага бацьку і з таго часу з'ехаў з глузду. Now that Нібыта бачаць духаў і plows his з казой. really interested in his heart. Мяне не цікавіць яго асабістае жыццё, хачу толькі распытаць пра талісман. Казу ябе, казлаёб. Так, 135 досведу. Халера, вось памятаеце, мы выратавалі малую? Ну, выратавалі, дапамаглі, ласнаўку далі той дзяўчыне.
Єлена, ці ні, як Єлена її звали. Може тут є що полутати? Хлопці, як ви тут? Не пхайся, пустую бутильку, дай заберу. Я ще раз упевнююся, який ж ён мудак. Докладні видати зроблений персонаж, бо викликає такі емоції. Ну, так. Абсолютно згодний. So Ciri was here. Цири була тут. А, шалеть. Ось гетто, бляха, здобича. A spinning top. Grit. Волчок. О, Гретка. Схованки використовуються для заховування зброї, доспіхового сміття. Гета ось тут схованка, так? Ciri must have used these. Цири, мабуть, знесіла Гета 1. Здається, вона утікала у спешці. Невиразная природа проклёнов. Obscurity of Curses by Lydia Van Bredevoort. Where'd Ciri get this? Так, моїм сябрам Філіппу Дегані від графа Легеура, міністра культури Королівства Темірії. 1265. Він помиляється тих, хто лише, що прокльон є винятку виправлення злої волі одної істоти супроть іншої. Надзвичай часто відбуваються випадки ненавмисного накладання прокльонів на самого собі або неодушевленні предмети. Виніки подобних здарень тяжко згадати наперед. Часто гэта прыводзіць да смерці істот, якія знаходзяцца пад уплывам праклёну ці ўступілі ў контакт з праклятымі істотамі ці прадметамі. Вось чаму вельмі важна прымаць меры засцярогі для забеспячэння пры накладанні праклёнаў. Мадам Амелія Веракрус Леон рэкамендуе як мінімум наступна: ачысціцца ад негатыўных думак, імкнучыся да поўнага адзінства з светам і да гармоніі розуму. Dedication to the Baron and his wife. Seems they had friends in high places in Vizima. Схованка, так. Яны хоць важаць штосьці 4,7. І што сабе яны важаць? Давай пакуль што так ось. Скінем гэта ўсё. Зачынена? Так, зачынена. Што мы тут маем? У мяхоў. Двумеритовая руда. О, Гретка. Гретка, чекай. So you're Gretka. Ага. А ти Геральт. How do you know? А скуль ведаєш? Бо у тебе волоси білі, медальйон з вовком. Це ви мені розповідала. Так. Я знайшов гэта цацку у покої Цири. Look familiar? Познаєш? Крутілка, де ти її узяв? Ciri's room. У покої Цири. Аднойчы мне было сумна, і Цири виразила яго для мяне. Мы часам гулялі ў яны покої. Шкада, што я давялося паехаць. А што яна сказала? You and Ciri talked a bit, didn't you? We did. Правда? She say where А she... яна не казала, наприклад, куди збирається, ці на що яна тут? Said she was looking for. Казала, що шукає тебе чародейку, тільки ти тут отрымлюється, тебе вона не знайшла. I wonder if she helped Ну, a friend of може, хоч сябру этому своєму допомогла. А про якого ти кажеш сябра? Ciri wanted to help a friend. А ведеш якому? Who it was? What do you mean? Who? Ну як это якого? Сябра свого, яна казала, що він має проблеми, і вона мусить його рятувати. Do you know where... А ти ведеш, де Цира? No. Ні, одночі, коли я принесла їй сніданок, її вже не було, а барон казав, що вона з'їхала. Baron told me she'd left. Didn't ask where she'd gone. Ти не питалася, куди? Та я питалася, але він відказав, що я мала і все одно не зрозумію. But Ciri left me a gift. Але Цири покинула мені подарунок. Який? Yes, this. О, такий, зелений камінчик. Beautiful as gifts go. Ух ти, пригож подарунок. Сховай його добре, нікому не показуй, він вельми коштовний. Ніякий смарагд. Have fun. Напевно. I'm not playing. Я не гуляюся, я допомагаю. Але штуцов тут понавешено. Так. What do you seek here, vagrant? А не твоя справа, що я тут шукаю. Цвігулом щось шукаю. Так, до гэтых я заходзіў, до барона. Барон? А ну давай свое
куфар і скриню все показує, що маєш. Ось бядак. Як волоцуга бідний. Well, Граблі, граблі, граблі. well, guess you just have to go wake him up. Віровки ніякі. Все. Fake! Давай, Геральт, лутай. Геральт. А чому бочку гэта не бачно? Стоп, падалося, што штосьці чырвонае было. Геральт. Эх. Так, самая лепшая бочка, самый тлусты лут. Калі б так яно працавала. Не, хутчэй за ўсё там будзе нейкі піал, нешта вось такое, бутэлька. First nearly night! Sir, spare me. Ну, падкінь медзяка, на хлеб не хапае, клянуся. Гэта лісты не пачытаць. Не, трэба праверыць. Ну, ёсць такое-то. Яно ж там на карку вісіць, гэтая думка ж. Ну. Во. Бачыце, што Геральт робіць? Як яму складана жыць. А, я ўжо спужаўся. Ну, все, тут столі перашкаджае уже не заскочыць. Та ёп, налево. Добра. Хадзем. Stinks in it, God. Так, чекаю, дзе я выходзіў? Гэта ж пакойчык цыры. Вышэй? Паверхам я выходзіў. Не, тут жылі гэтыя дзяўчыны. Ну, не, ну не парадак, трэба праверыць усё ж такі. Не, Машнінскі. Хлопец. Дзе тут выйсці? Вот ледь не пайшлі ўжо, бачыш? Так, давай, бочка, лутайся. А, гэта не чырвонае было. Не атрымалася гульня на 100% такое вядома. Эх, а чаму? А што, ёсць нейкая такая дасягненне на 100% гульня? Так, куда тут вести, холера? Ось здесь на гэтым паверсе мусіць быць, не? Так, гэта абаронавыя пакоі. Кухня. Тут цыры, тут. А чаму зачынена раптам стала? Вот мне падаецца, я сюды выходзіў, не? Ой, цыры. Оп, ось сюды. Ось сюды. I need a good plow. Дарэчы, можа сяржанта запытаць, ці ён чуў штосьці. Ага. І халера ён не чуў. Так. Шчыра кажучы, мне зрабіць перапынак. Літаральна, ды не, здзекуся. Да я ведаю, што гэта проста для гумару. Мне перапыначак зрабіць, каб пытанне адное працоўнае вырашыць, ды даслаць ліст. Зараз толькі трэба знайсці
He's plowing been in there. Чекайте, гэта у нас во. Be strangling a girty one. Паляпшэнне, тут куфар нават стаіць. You're pale as outy shite. Go feed the gimp. Probably so hungry he's eating his own snot. Wait a spell. І я пам'ятаю, гандляр був намаляваны, ён тут за стіною. What do I do to deserve your chopping? Вось ён. It's been the Smiths, lads. Get tooth one. Not a bad idea. Nice tits on him. I'm talking about the Shrieker. Wreaking havoc in the pet. Так, а даспешнік вось ён. А даспешнік у нас разбіраеш на гэты, Yeah? на кавалки, так? Атрымліваецца. Та не тое ты робіш, Геральт. Геральт, супакойся. Трошку аб'яў. Так, ашчанілася сука. 5 шчанікоў маленькія, але на полюку хопіць прадам за некалькі круп. Капец. Якая жудасць. Абвяшчаецца наступнае аб'яўленне. Кожны, хто не выплаціць свае ўзносы за замку, будзе сурова пакараны. Кожны, хто будзе злоўлены на тым, што гавая ежа не залежна ад полу і ўзросту, атрымае 50 удараў бізуном. Так, гвинт. Шукаем новых гульцоў. О! Клую, шукаю. Гульцоў у гвинт, шулер, у... Так, клуб. Клуб гульцоў у гвинт, шулер. Шулер, махляр. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. У Лоранцах запрашаю новых членов супраціўнікаў. Мы будзем радаць дасведчаным суклубнікам. Хто ж у гвинце не разбіраецца, таго навучым. Грошы прагуляну перад навучанне не вяртаюцца. За падрабязнасць. Мне падабаецца гэтае. Не-не-не. Не, вось ліста даслаў яшчэ не. Я зараз возьму перапыначак. Літаральна мне патрэбна там, ну, хвілінкі 2, 3, 5. Ужо гэта. Так, кулачная бойка. Каваль, рыбажор, Йонас і сяржант. Кожны, хто хоча выбраць сябе, выпрабаваць сябе ў сапраўдна-мужчынскай бойцы. О, Машнінскі. І Фэй там казаў, што здароў трэба казаць замест вітаначкі. Кулачны бой павінен сустрэцца твар у твар з лепшымі байцамі наваколля. Давай. Стракатач. Людзі добрыя, паведамляю наступнае. Хто заб'е пачвару стракатачом званую, якая каля варонцаў гнездо звела, забівае, што свойскіх жывёл, свойскую жывёлу, што людзей без разбору таго і золотам шчодру згароджа, аднак памятайце, што істота гэтая жудасная, небяспечная. І аба чым яе не перамагчы. Так што з віламі на яго не хадзіце, нават гуртам. Часлаў з варонцаў. Так, скачки, хто яшчэ не чуў, мы тут ладзім скачки. І ці арганізуем, устройваем. Фу-фу-фу. Каму ахвота з намі даходзь да мяне, ўсё распавяду. Толькі адкажу адразу, кажу, перад скачкамі давядзецца заплаціць, так што калі у гаманцы пуста, то не савайся. Совайся. Ой, вельмі кепскі пераклад. Чакайце, па-першае, замест устройваем, арганізуем ці ладзім. Потым, кажу, перад пачаткам, перад скачкамі давядзецца заплаціць, дык што у кашалі, ну, кашаль, хай будзе гаманец, кашалёк таксама будзе, так, то не совайся, то не. Таму што на беларуску вось гэта дакладна апошняе совайся, гэта перамяшчацца туды-сюды, совацца, а сунься, во, вось так мусіла быць, сунься. То і не сунься. Калі ўжо хочацца менавіта такі сэнс перадаць. Так. Оля, Фергус. Чым магу служыць? Так, шукаю майстра найвышэйшай якасці. Дзе дадаем одзі грамарнацы? А як такое модзе выглядае? Вядома. Не звяртай на ўвагу, я апошнім часам він увесь час не гумора. Ну, я каде, мабыць. Які даспіх? Ты хочаш лёгкія, трывалыя, такія, які не абмяжоўваюць рухам, якія можна надзець без чыёй-небудзь дапамогі. А, і што яшчэ? Можа, ён павінен табе задніцу падціраць, калі ў хмызы пойдзеш? А ты можаш такія рабіць? Дастаткова, каб былі моцныя лёгкія.
Comfortable, strong, and light will do. Дякую. Достатково пробылі зручныя. Do you know one thing? Слухай, пра панцыры трэба ведаць адно. Калі ён мусіць быць трывалым, ён не можа быць лёгкім. Яшчэ як можа быць. Just needs the proper. Калі зрабіць яго адпаведнымі прыладамі, такімі, якімі карысталіся людзі з клана Тардаро Зундвіку. Joanna, I told you. Йоанна, ты ж абяцала не ўмешвацца. Калі я размаўляю з кліентамі, не дурым галавы гэтымі сваімі скелескімі легендамі. It ain't legend. And it ain't. Гэта не легенда, а чыстая праўда. Мой дзед плаваў на Ундвік па даспехі, бо людзі Тардаро рабілі найлепшае. Так было, пакуль каля года таму востраў не спустошыў волат. Людзі або загінулі, або ўцяклі, але кузня, напэўна, дагэтуль там стаіць. Worth looking into. Варта гэта праверыць, калі я знайду такія прылады, вы зробіце мне панцыр? The armor for me? Так, тады так, але толькі тады. But only then. Вось такую. Карацей, літаральна ў суседнім будынку можна напаркурыць. Оу. Дзе знаходзіцца кузня? These legends mention where the forge might be. Yes. Падаецца, што яе высеклі ў адной з пячор на паўночным баку выспы. Folk carved out a rock face to build it. Бывайце. Look for the tools next time I'm in Skellige. Take care now. Дыка пагандляваць. How may I assist you? Так, даспех, пакажы мне свой тавар. Давай прадамо табе ўсё, што магчыма. Даспех мы потым будзем разбіраць, колькі мне 500 толькі грошай. Пярсцёнкі гэтыя, давай. Залаты пярсцёнак 16 крон каштуе. І што сабе? Так. А што гэта такое? Пальчаткі паляўнічага. Картёжыкі усялякія. 5-го ўзроўню, даспех на 50. Так. Карацей, яму прадаць няма чаго. 20 з 60. Карацей трэба будзе. Гэта давай у гвинт, і я Yearning to play a few rounds. зраблю сваю справу. That ought to set me straight. Так, падаецца, тут нічога няма. Правда, рданскі, гэта ўсё лухта. Яснае неба ў нас уласцівасць, таму яна нам не патрэбная. Благовы майстар. Давай. Так, спевагчыма з катаэлёка пачаць. Так, абмяняеце гэту картку на поле. Так, это зразумела. Гэта ўсё цемра залева. Абрына. Солдат, ён адзіны. Зіхрат. У нас адная карта ж, правда, гэтага? Вось, каб замяніць штосьці выпаў зноўку гэты солдат блакітны, то было б шкода. Так. Ну, давай вось так. Так, пачатак раунду. Што мы маем? Тарвель. Давай так, пробуем. Лучник. Дарэчы, я марна выставіў зараз гэтае, бо я не бачу, што... Так, давай так. Мороз. Залева не, вось гэта. Давай. Так, у яго шпігаў няма, правда ж? Я вось толькі думаю... Давай вось так вось зробім. Я мог галоўнае ложка згуляць, по такім быць.
Ах ты паскуда. Ты паглядзі, што ён робіць. Ты паглядзі, што ён робіць. Гэта не. Хай вось так зробім, забяром сабе гэта вось раунд. Фу. Мой ход. Давай. Эльфаўскі застрэльшчык нейкі. Каго ты заклікаеш там? Я і він. Мне чамусьці раней падавалася, што у СКТЛ шмат вось такіх сумоўнераў, якія выклікаюць. Вось, як гэты. Рубакаў. Мароз бы на іх. Залева. Яго дзве карты. Яго дзве карты. Ну давай, выкідай апошнюю карту. Мы таксама выкарыстаем тую ж самую. Усё, у яго 31. А як ёй скарыстацца, чакайце. А як ёй згуляць? Эй! А чаму я не магу згуляць яе? Эй, а чаму? Што за нахер адбываецца? Таксама на поле выкінуць. Не, бачыш, ну, не улічваецца. Чаму, бляха, не зразумеў? Так, гэта добра. О, гэтыя два хай застаюцца. Хаця з іншага боку, яны ж па сутнасці. Што яны робяць? Яны надаюць магчымасці выкарыстоўваць +1 да вось гэтых, правда? Мілі. Так. Чырвоная крода, гэта значыць заблакавана магчымасць скарыстацца карта лідара. То бок гэта асаблівасць гэтага бою менавіта. Вось з гэтым шалікам. Вось яно што. Цікава. Так, ён спасаваў. Так, цікава, а чаму ён спасаваў? Ну, таму што я хацеў выкідваць гэтую карту, каб ён 6. У меня было б тады 8. А не 6. Ну вы паглядзіце на гэтае гаўно. Мечнік. Добра, хай будзе.
Так, што адбываецца, каб мне хто патлумачыў, чаму не працуе зараз? Так, я выбачаюся, якуйсьці халеры тут. Бо бачыце, што адбываецца? Что такое? Что за нахер? Бачите это? Чуєте? Не треба мне нічого выкидывать з гэта. Гей! Цікаво. Вельмі цікаво. Альтабність, я уже рабіў гэта. Дык, алё, гульня. Франческа Фіндебайер, знайдзіце коли траскучы мароз і адразу ж разыграйце яе. Офігеть. Мне прапануюць, па сутнасці, толькі здацца. Блядь. Не, я ж кажу сёння, мы бы без гэтага, без перазапуску не абыдземся. Да ты выйграў. Я не магу пасаваць, чуеш? Я зараз заціснуў прабел. Толькі яно ўсё роўна нешта мільгацела. Добра. Гэта было выпадкова раптам што. Ну, давай падражнім. Хай яна пабесіцца. У яе мароз можа быць, вось, але... На табе 16. Во, лучники поехали. За леву. Ну-ну. На тебе смугу. Собака. Так. Двойку я выставила. Эх, шкода. 11. И у меня застаецца толькі гэта пудзіла. А што ў такім выпадку? Давайте вось так. Оп. Все, яго карт больш няма. Я спадзяюся. Ха-ха-ха. Перахітрылі. Холера, бачыце колькі пунктаў? Гэта ўсё праз гэтае. Праз тое, што выкарыстоўвалі надвор'е усяляка. Новы прадмет, гуля, атрымалі. Тэхнічная перамога, ну так. Так, карацей, хлопцы, павісіце, я пакуль што па справе тут параблю.
What did I do to deserve your company? А ось так вот чутно меня, правда ж? Так же ж мусить бути чутно. Дивно, до речі, що мені автоматична АБС-ка виключила гук. Ти розумієш, що ти в стіну глядиш, придурок? О, які кончені. Так. Чутно, я сподіваюся, то що ви мовчите усі? Так, усе чутно. Перепожали мене. Вирішив по філоні без коментарів постримити. Ну, до речі, я такий формат діяння я бачив на ютубі. Доволі часто, що стример каже, усе, сьогодні без гуку. І вертеть я вас хотів усіх на одному місці своїм. Ось, і заправді просто гуляється і стримить. Ось. Так що, і такое магчыма, чаму не? Мне падаецца, у нас гэткім займаецца крывічанка, правда? Нешта я ў яе часто так заўважаю такога кшталту струмы. Ever heard of prevent? Care to give it a try? Ось яно што, тут гэта мы крадзем. А дзе, дарэчы, гэтае паведамленне? Тут рука мусіць быць такая намаляваная, што мы крадзем.
Ты, бля, дрыхнуць, яшчэ вечар, сонца стаіць, яны дрыхнуць. Як парасяці якое. Так, соты гэта добра. Гэта хлеў нейкі ці што? Жак Шарк, вітаначкі. Вітаначкі, Жак Шарк, рады цябе бачыць. Дзіўна, дарэчы, хлопцы, у мяне на Ютубе сёння таксама даволі вялікі онлайн, 21 глядач. Вот пасля таго, як мы адвярнулі сваю ўвагу на працу, а да гэтага было 25-27. Усім велічэзны дзякую. Просто штосьці цікавае адбываецца з Ютубам. Увесь мінулы месяц такі онлайн быў жахлівы. І тут на табе на гэтым тыдні просто нешта адбылося цікавае. Шкада, што мала хто піша, Жак Шарк, цябе гэта не тычыцца, але велічэзны дзякуй за тое, што заходзіце, глядзіце. Беральд, піраман ты ёбнуты. Доўжу гэтым займацца. Не звяртай ты ўвагі на гэтае. Так, што ў цябе тут шыю? Можа, каза якая? Бо я зараз пайду да варажбіта, які казу любіць. Альсевіч казаў, што яго знаёмы збіраўся праходзіць так гульні па-беларуску. Магільшчык спытаў, дык а што там будзе беларускага, каментараў не будзе. Магільшчык проста глядзіць у самы корань заўсёды, вось. А мне магільшчык гэтым вельмі падабаецца. Ён вельмі шчыры. І што ты не кажы, як ты не кажы там пра ягоныя паводзіны ці вобраз жыцця, ці штосьці нешта яшчэ там, хто што прыдумае, што яму не падабаецца магільшчыку, але... Што? Але так, як і магільшчык, умее толькі магільшчык рабіць. І ён часам, вельмі часта мае рацыю. Геральт, падбяры гэтае. Геральт! Гэтыя бутэлькі. Так, гандляр. Got not half bad. Brought home a bucket of peelings yesterday. The feast we had. Enough is enough. Заціснулі ў кут. Опа! Пялёсткі скралі. А яна падумала, мабыць, што іншае. Ну, гальнер, паказы. Што там, дарэчы, з Растам? Ён правяраў, ці пацягне кампутер ягоны? Ён не правяраў яшчэ. О, так, шчыры спадар, ёсць у ім нешта такое падкупаючае, ёсць такое, так. Ай, гэтыя, слухай, мастакі, яны ўсе такія, мне падаецца. Вось гэта і купляе у мастаках. Так, тавары, паказвай. Выцягвай грошы свае. Ага, мы яго збанкруцілі, дарэчы. Яго нічога няма ўжо. Farewell. Так. Нам туды кажуць. Дай паглядзець, што ў нас тут у гэтых вось хацінах. Ай, піраманія гэтая. Во. Так, што тут справа? Геральт. Ну шчыра. Так, тут усё, вось яшчэ дзве хаты і ўсё сыходзім. Вузка. Зачыненая. Значыцца, адна засталася. Жа ж пакі яшчэ гэта не топойры? Сур'ёзна? Распавёў столькі ўсяго, дакладней нічога не падказаў. О, граблі гэтыя, слухайце. Ну як жа без граблей ламаных жыць, калі іх няма ў кішэні? Вось гэтая, слухайце, гаспадарка іхная, якую яны проста нічога не робяць. Чакай. Ой! Геральт, цікаем.
Гэта я дапіздзеўся, вядома. Too much, Grey. Гэта ж она занадта сівы, кажуць. Ну, бля, хлопцы, выбачайце. Як ёсць. Так, вартавы. Супакойся. Ён будзе за мной бегчы, а мяне не згубіць? Ну так, я бачу, што ён бяжыць проста у прамым напрамку. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Што? All together. Too late to surrender. Ух, бляха, вы бачылі гэтыя рухі? Ля, прышпільна як было зараз. Калі ён проста круціў меч у руках сваіх. Ты адпачуваеш? Ну хіба што так, слухай, мы яго не забілі, не выйшла. Ляжаць ён будзе доўга. Так, чакай. Куды нам трэба ісці, далёка? 25 з 60, выдатна. Вароньцы, ага. Лодка. Ну, ай, моя дзяўчынка. Пагнали. Лови злодзея. Карацей, не раз там, а рафт. Па-першае, паладзін, не блытай, гэта дзве розныя гульні. Рафт мы хацелі, там, дзе на плоце плыць. На плыце, выбачаюся, на плыце. На плоце мы далёка не паплывем. Вось. Вось. І, карацей, спадзяюся, там жа ж грошы трэба, ён жа ж грошай каштуе, таму трэба пачакаць, пакуль яго грош з'явіцца, ці закінуць яму можа. Трэба падумаць. Should all be flogged, legs torn from their asses. My sweet boy, have mercy. Take pity on an old woman. Boy, help an old feeble woman. Што здарылася? Blasphemers pox take and profane the shrine to Verna the Merciful. Shrine's gotta be repaired, else Verna will take umbrage. Our cows will croak, kitties will be covered in warts, and our dogs will get the mange. Давай. Warts and mange? Sounds dangerous. Fine, I'll help you. Сядуць на плот і пачнуць. Штосьці там у кропачках, не ведаю што. Оу, гэта ж гэтая ведьма. Done. Адна з ведьмаў. Гатова, добрыя багі мяне цябе паслалі. Ёсць цяпер каму каплічкі ставіць. Stay on. Ну, магчыма, у мяне ўжо ёсць рамэство вядзьмёр. А не рэстаўратар старажытнай драўлянай архітэктуры. Just not my specialty. Fighting evil. Вядзьмарская справа са злом змагацца, а хулігана гэтыя грошы. Грашэй за пачвар. Так. Я аднаўлю ўсё, калі патраплю на іх па дарозе. Fine. I see any damaged shrines? Але зварочваць са шляху дзеля гэтага я не буду. Nothing's out of the way in these Тут усё блізка, багы цябе накіруюць. will guide ye. Добра. А што чаму гэта так страшна будзе? Давайте потым, баронца веры. Лотачка моя, сонька. Хадзім. Нас варажбіт чакае, я потым пасля варажбіта займуся гэтымі другаснымі справамі. А вы што тут? О, яшчэ гандляр. Not so fast, Roach. Вялікія галіны. Мы прыехалі куды нам трэба? Ну, амаль што. Галяр, як справы? Што маеш? Just perusing. Купляеш ці глядзіш? Пакажы спачатку свае тавары. Лодка знікла, бачылі? Так, першая карта ад Альберта Керміта. Сюды. Десять граблёў. Усё? Кончыліся грошы. І гэтага абакралі. Давай у гвинт. Гэта з савецкага анекдота, які канчаецца фраза «Сидит Гоголь на заборе». Ужас які. Какая жудасць. А ў яго 4 толькі засталося. Геральт, ён табе 5 не заплоціць. Так.
Також берите карту з колоди кожен раз, як виграєте раунд. Чому мені, до речі, ні холєра не додається сюди цікавого? Ось ніке лайно тут піхота, дзюбани. І так далі. Ось чучало, до речі, 2, мені подається. Пакуль у нас мало гэтых шпегаў, бо ён у нас один. Подзіла гэтае такое себе. О, балісты, да рэчы. А чаму яны не стыкнуліся? Чаму яны побач ляжаць? Так. Давай распачынаем. Я хожу першы. Так, ажно 2 залева. Пустая цемра. Што у нас па мілішніках? 3. Гэтых 2. І гэтых 2. Колькі марозу няма, можа, слухайце, змяніць нам. Вось гэтых хлопцаў. Во. І вось гэтага хлопца. Ну, няблага, слухайце. Няблага. Давай, малы. З чаго мы пачнем? З чаго мы пачнем? Давай так. Угу. Давай ще одну такую. Не, милишника поставить. О, добре, що я так зробив, тому що ось зараз я гэтка використаю. Шпіон, видатно. Ось так я напрацюю. О, я ще дирдав його. Нічого, у нас є, бачите, гэтая дзяўчынка, якая мне дапаможа. Кавалерія, так. У яго 8 карт. 8 карт. Давай мы милишников стратим. І Марос, малайчина. Хай буде. 4-5. Так, цікаво, цікаво, цікаво. Мабуть, спасаваць, ведаеце? У нас 6 карт усяго. Давайте. Спасуем. Угу, так. А, я думаю, а чаму гэта ў яго былі не аж 2 шпега, бо ён нелегальна гуляем. Так, добре. Видатно, я б сказав зараз. Мой ход, так. Ось так, давай. Угу, надвор'я. Так, дзе вось гэты? Опа! Ёсць. Залево ён не ставіць яшчэ. Як табе? Наколькі... Я не змагу скарыстацца. А чаму яна чырвоная? Што адбываецца? Чаму я не магу карыстацца гэтым умеласцю лідера? Блять. Вось курва. Давай.
У мяне ж няма зараз гэтага марозу, каб яму напаскудзіць. Калера яго бяры. І о, яшчэ мілішнікі. Яго апошняя карта. Дзе гэта напісана, каб паглядзець, змагу я карыстацца з гэтым? У яго 0. Ось так ось. А, не чакаў? Паскуда. Перамога. Вось цікава, дзе гэта прачытаць перад пачаткам, каб ведаць, ці ў яго 10 крон я, дарэчы, не заплаціў. А пры гэтым у яго не засталося грашэй, памятаеце? Цікава. Вам так не падаецца? З іх можна вось так вось грошы выцягваць яшчэ. Дык атрымліваецца, чакайце, калі мы... Да ваша пасла, адкуль кірунак бераце, боже. Даже как сказаць, я ўжо паўсвету выйшаў. Як і я. І як і я. Небяспечна тут мне, а ну-ка. Не найлепшае месца для вандроўнага галяра. Прыбытак заўсёды там, дзе рызыка, так? Вайна, галеча, але жыццё працягваецца. А дзе жыццё, там і гандаль. Ці варта рызыкаваць так дзеля грошай? Ды грошы гэта ж не самае галоўнае. Мне на месцы не сядзіцца, вось і цягаюся па свеце. Бачу новае месцы, маю стасункі з людзьмі, вось што я люблю. Дзеля гэтага і рызыкую. Бачу, назіраю. Не, чакай. Не прыгожа ім гучыць. Па-першае, так, стасункі... Будую стасункі з новымі людзьмі, я б вось так напісаў. Бачу новыя месцы. Можа, наведваю лепш. Наведваю новыя месцы і будую стасункі з новымі людзьмі. Вось так яно б гучала, падаецца, больш прыгожа, не? Вось зараз паладзін зноўку папросіць зрабіць гэтага эмодзі. Душнілы якога-небудзь. Так, давай показывай, что маешь. Так, это мы все продали, эликсиры не продаются, это я бы... Так, давай. Что это злили? Грамоты гэты, и все такое. Так, усё тут. Сидельная торба, слухайте, я их купил, а вось кудысьці іх засунуць я так і не засунуў. Гэта нармалёва для мяне. Давай. Спадзяюся, мы яшчэ пабачымся. Так, я бачу, што тут яшчэ збройнік ёсць. Даспешнік. Ці збройнік ты? Зброю робіш на заказ? А лярвы за грошы ў рот бяруць, вядома? Вось гэта дыялог. Так, а ты нешта для мяне змяніў, пакажы свае тавары. Дарэчы, можа, у тебя карты ёсць. Штосьці ёсць, другая карта. Маё. Ад Альберта. Карт нема, правда? Може, згуляем? Де, головой хістає сваёй. Так, мне спадабалася, няблага. Мароз ёсць, усё ёсць. Пакуль што больш-менш. Колода выглядае няблага. Так, гэта у нас для гэтых стралкоў, мілішнікаў шмат. Гэты 1, а гэтых 2.
Шпіён застаецца дакладна. Давайте вось гэтых. Кейру зменім. І Шеалу. О, выдатна. Тое, што трэба. Так, а што наконт маёй вось гэтай? Мы карыстацца ёй не можам. Чаму мы ёй не можам скарыстацца? Не разумею. Штосьці ў мяне не б'ецца. Так, ці мы... Давай вось так зробім. Два пудзела. Не вельмі добра. Дзяўбаная пехота. О, вось гэта выдатна. То, што яны двоем не залезлі ўжо, гэта выдатна. Так, хлопчукі, я бачу у вас 13. Што мы можам з вами зрабіць? У мяне 12 карт, у яго 8 карт. Можа, хай забірае. У яго тут 2 будзе шпіёна. Давай. Так, пачынаем далей. Он аж бярэ сабе карту, у нас плюс 3 карты зараз. О, пачынаецца. Ну давай. Так, нічога, мне бачыш. Ёсць для цябе яшчэ адна пудзела. Спасаваў? А вось гэта цікава, у яго 5. Вось так зробім. Я яму аддаю гэтае і сваіх мілішнікаў. Ага. Аднаго і другога. Вось так зробім. Катапульта. Ну, паглядзім. Мне, праўда, гэтыя дзве карты надвор'я. О! Хай будуць. Так. А можна так скарыстацца, каб адно на адное было? Ну. Вось так. Все равно її скидати треба. Не разумею толькі чаму у мяне няма магчымасці выкарыстоўваць гэтую карту. Тата, дзякуй табе за падпісачку падарованую. Дзякуй велічэзна табе. Ну, я ж казаў, што ён зараз будзе гэтым займацца. Давай, шаноўненькі. Пабана. Я табе і напаскуджу. Цемру. Я быў хутчэй. Мне падаецца, у яго няма шансаў. За левую яшчэ выкарыстаў, сука. Ты погляди на его. Паскуда якая. Зигфрид. Чывай, но гэта зусім не цікава. Усё? Нават не скідаю апошнюю карту. Што там, надвор'е, мабыць, нейкае. Глядзі. Бах табе. Усё.
Глитай пил. Перемога. Покрутився. Так, да, я скористаюся твоими приладами тут. Сюда и так. Плотка, ты где? Девчонка моя. Ля, проткнула бервень. Бервяном. Несчастную. Плотка, что ты? Голова не болеть? В грудях не щемить? Так, поехали крыху удали. Я забываюсь заховываться постоянно, слухайте. Хутка мне надают стрендюлей, то я хутенько запомню в таким випадку, що треба заховуватися частей. Ну что, мы проскакали до тебе, до гэтага ворожбита шалёнага. Що такое? Що відбувається? What do you want? Чого тобі? Talk to the Я pal. що погутари з ворожбитом, спазнюся. Зараз ми з ним будемо розмовляти. А я ж помпавав, я пам'ятаю. Ах ти курва. Я пам'ятаю, я помпавав. Чого вам треба від його? You want from him? To give him what he did. Я хай тримаю, що заслуговує. А що він зробив? Він поворожив, де приказав, що у Едрика у кишках завелося зло. To eat rowan. І ж треба рабіну її жерти. А Едрик от этой рабіни у Ніжніку поселився. Увесь у корості. Я вилечу, а ви пойдете отсюль. Just so happens I need the Peller alive. So Коли розповіду, як вилічить Едрика, ви покиньте його у спокою. willing to tell you how to help Edric. Well, Ну, а голом Yes or no? так або ні? fine. Ну добре. Let's hear it. Варим. A tea of mullein leaves. А шлунку дайте йому двор диванны, а місце з висипки обкладите. But if it don't work, Поспробуємо, коли не спрацюємо, повернемося. move out, boys. Шлунку, гэта украинское штосьці. Шлунок страўнік. Gotta wonder about a man who could get Edric's friends all worked up. Shite grows. My old lady'll know. Got a knack for herbs, she does. The other shite. А минуле ворожбіти, з якими ми розмовляли, у їх був сад добре, а ти штосьці, лайдака ковалок, нічого не висаджуєш. Бачите? Нічого не росте навколо його хати. Ні города у його, ні рослинки, ні зьолки, нічого. Ей, старий. Її треба не тільки пропампувати, але й у слот у слот закидувати. Anybody home? Ось воно що. Open up, it's safe. Треба поглядіти, як це. Devils. Who do they bring? Зато у гэтага мається козачка. Need your help. Потрібна допомога. У чоловік, я як вовк, сівий, а не старий. Grey? Його ворожбит чекаю. Tis he the Peller awaits. І он і птушечок любить, я гляжу. Як гэта ти мене не чекав? You were expecting me. Aye. Кості мені так предказали. They shall come. Прийдуть тыя, што смердзяць гвалтам і смерцю, але воўк іх прагоніць. Белы воўк. And thus he І прыйшоў варажба не хлусіць. lie. Патрэбная дапамога. Recognize this? Пазнаеш? Made of spruce. Зроблена з яловага дрэва, пахне ядлоўцам. Яны павінны было кагосьці аберагчы. Freshly cut Свежая елка казіны крывёй акропленая, кадзіла ядлоўцам акурана. Для Ганны на ахову. protect her. Ты яго зрабіў? You make the amulet? Aye. Варажбіт зрабіў, як продкі вучылі над мёртвай вадой у святле поўні. Water in the light of a full moon. Часник, бачыце, вісіць. Amulets go. Гэта добры амулет, дарма Should never. зняла. Ад чаго ахоўвае? So, designed to protect her. From what?
Oh, the dear. Злые силы Гану обкружили, Волода не взять хотели. Sir, old magic. Старая магія, што народзіцца з небыцця, цячэ з чорных вытокаў. Old magic. Старая магія, дакладней. It is not for mouths. Пра гэта балбатаць нельга. Гэтага дакранацца не дазволена. Варажбіт мог даць толькі крышачку для аховы, нічога больш зрабіць не мог. Я шукаю Ганну і дачку. Ты Nowhere. ведаеш, дзе яны? Nay, Не, Варажбіт не ведае. well, I don't know. But the spirits Але духі могуць ведаць. Варажбіт варажыць будзе, духоў спытае. Spirits. Няхай духі будуць. With me. Абы зразумець, дзе і далей шукаць. Find them. lost. Шукаць. Лепш за князёўны ніхто не шукае. None better than Princess for finding things. Princess. Which princess? Princess, my Князёўна, каза уцякла. Those men must have... Перапалохалася, мабыць. Can we get back to... Можа, вернемся да справы? without the goat. Без казы? No goat Без казы не выйдзе. work. Так. А ты мне дапаможаш за казу? Will you help me if I bring the goat back? Princess, Князёўню, куды ж ты пайшла? got to, girl. Боже, просто некі... I'll Добра. bring the goat. Схожу за ёй. Then Званочак, їй падабаецца званочак. Пазвані. ring Яна прыйдзе на хвілінку. up for a while. But beware of Толькі бережыся суніцы і raspberry. дзікай маліны. Yeah, treacherous as beasts go. I always keep an eye. Іх ніколі не пускаю, гэта каварна пашвар. Што... Прадметы для задання. У вас новы прадмет для задання. Падрыхтуйце яго да выкарыстання, размясціўшы адпаведную ячэйку ў акне інвентару, а затым аберыце яго ў меню хуткага доступу. Каб скарыстацца прадметам, націсніце альбо зацісніце. Справы сямейныя, чакайце. Так, на дапамогу князёўне. Інвентар. Кажуць, залезьце ў інвентар, знайсці званочак. Правда? Так, можна тут прыбрацца крыху. Званочак. Во, званочак. Не, гэта чэрап, які... Дарэчы, мы не аддалі яго нашай дзяўчыне. Духмянасці. Манокль разбіты. А, гэта мы знайшлі, дарэчы, недзе там. Я ўжо не памятаю нават дзе. Дзе званочак? Тут? Кінуць маски. Вось званочак. Халера. А у якія яго закідваць слоты? Так, торбу у плотку. Гэта калі будзе перагруз, я так разумею, што ўсё ж такі мы на плотку нешта можам пакласці будзе. Так, ну вось ён, адпаведна, у нас ёсць, правда? Парадкаваць, хуткая сартоўка. Так, і на што націскаць? Скочыць паскарэнне пачуццё, падклікаць коня. Так, чакайце. Гэта ўжо другі раз, што я не ведаю, што націскаць. Можна мне ўзяць кіраванне, я паглядзець хачу кнопкі. Захоп, захоп. Адчувальнасць і все такое, гэта не тое. Прывязкай клавіш, вось. Сада, пераключыць, скочыць. Па-першае, трэба знайсці арбалет. Як яго карыстаць? Ухіліцца кулёк. Спешыцца, вынырнуць, спыніць коня, нырнуць на С. На тап націскаць меню хуткага выбару. Так. На тап. Ось яно, ёб твою мать. Того, калі я так зраблю, то нічога не адбываецца. Чаму? О, пачынаецца. Не тое. Зайсці ў зону. На тап. Є выбор. І куди? Аво.
Вось бачыце, ўнізе злева паказвае гэты прадмет, а на што націскаць? На трэцюю кнопку, курва! Зараз, бляха, набягуць. This way, I think. Здаецца, сюды. Так, ну мне трэба дакладна будзе заваліць ваўкоў усіх на пачатку. Так, трэба не забываць, што яны па 2 разы кідаюцца. Ла-ла-лай-ла-ла-лай. Ваша любимая песня. Так, яны казалі суніцы. О, штосьці там чырвонае бадзяецца. Ваўчыная пячонка. Яшчэ адзін след. О, гэта козачка. Там штосьці тупае. Хіба што ліха. Good. Another clue. Good. There you are. Каза ворожбітка. Here, princess. Hoofed and horned. Should have known it would be stubborn. А чому я там стоїть? Біжиш, ні? Time to try the bell. Come on, let's go see the bell. Should have guessed as much. What's a witcher compared to a patch of wild strawberries? This way, your grace. Біжить, біжить. Do I really have to keep ringing this bell for you to follow? Come on, take you back to the pillar. Miss. Давай, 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 малая. Біжи сюди. Where the hell did you go? І куди вона побігла? Bear! Bear! Run, you stupid piece of shit! Well, how long you gonna wait? О, гэта, бляха, мы атрымалі па пысе. Ля, мы падпаліць нават змаглі. Я табе крыху спіну пачухаю. І бакі памну. Ла-ла-лай, ла-лай, ла-лай-лай. Не, ну яна спецыяльна сюды прыйшла. Вы ж разумееце гэтае, правда? А чаму? Бо тут штосьці ёсць карыснае, я ўпэўнены. Ваўкі там? Згрувасціліся ці што? О, халера. А тут глибоко. Треба сюди повернутися. Так, малая, що ти там ревеш? Давай за мною. Ходім. Do I really have to keep ringing this bell for you to follow? Князёвня. Где она там? Бежить, не бежить? О, пробегла. Princess! Flee not from the pit. Now we're inside.
Оу, вот это музыка. Dearest, Козуленька моя, козика милая, Кося. Ясочка бородатая. Твар Геральта в этот момент. Так, ты мне допоможешь теперь. Happy for you, but I'm kinda in a hurry. Anna and Tamar. Рана и Тамара могут быть без небеспецы. the White Wolf helped the Peller, and so the Peller shall help him. Blood. We need blood. A living being. Треба кривя. Ну що тобі кров. Fine. Добре, Back. зараз повернуся. Я проглядел, потому что чатик на конт логики. Яна яму молоко дае. Праз гэта ён так любіць яе. А я-то подумал, пацука знайшлі. Will this do? Выстачать. Так. Кинули зерня. Полили молока. А чаму не звонку гэтае рабіць, каб тут не смярдзела потым? Іхнього тама адышлі. Кроў, бачу кроў. Чую? Няма Ганны, няма Тамары, ёсць дзіця. A child that lives, Не жывое, не памерлае. not die. Пра якое дзіця ты казаў? It's over? Is that Што, усё ўжо? That is it. Канец? it's had nothing? Ду больш нічога не казалі? Напрыклад, куды яны сышлі, дзе іх шукаць? You came for an Прыйшоў за варажбой, варажбу даю. Яны пайшлі, дзіця засталося. child remains. Яны самі смярдзяць куды яшчэ горш. Ну, можа быць. Mentioned a child. Што за дзіця? Why, Anna, Ганны. Anna was pregnant. Рана была цяжарнай? she was. Была. She Це miscarried. быў скідзень. Baron didn't. Абарон нічога не казаў. But Можа баяўся, можа саромеўся, можа не памятаў. forget. А можа не хацеў памятаць. Perhaps he had no wish to remember. Адкуль ты пра гэта ўсё ведаеш? Tell you all this? Did she come here? Яна была, а тут што адбылося? Anna? Не было Ганны, гэта варажба была. Great. So I can. Ну, значыцца, так і ёсць. The omens need not Не, твоя вера робіць варажбу праўдай, а варажба цябе да праўды давесці можа. you to truth. Да чаго тут барон? The Baron have anything to do with his wife's miscarriage? Нік звязаны са скіднем? He is. Чалавек ён імпэт на гарэлкі не цураецца. No doubt makes us. А пасля гарэлкі нораў яго яшчэ больш кусача. Ён здзекаваўся з сям'і. Ганна была ў цябе, ты павінен быў нешта заўважыць. Old, near blood. Паражбіт стары сляпы, але князёўна прыйшла і руку ёй палізала. І што? She's a wife. Спрытны звер, толькі да тых падыходзіць, якім балюча. А што з дзіцём стала? Happened to the child. In a grave Без абраду яго закапалі, вось ён і прачнуўся, блукае, помсту шукае. wanders. It seeks vengeance. A botchling. Выкідак. White wolf. Белы воўк, мудры воўк. Зловіць выкідка, выкідак дапаможа, прывядзе да родных. To the loved ones. Botchlings suck the. Выкідак высмоктвае кроў у цяжарных і пажыраюць іх плады. Яны не дапамагаюць. Бо праклятыя. Witches. А вядзьмары праклёны адводзяць. Калі беламу ваўку не пашанцуе, хай кроў прынясе. It's blood. Кроў заўсёды родную кроў знойдзе. I'm kindred blood. О, як зняць праклён? Heard of one witcher who lifted a. Я чуў аднаму вядзьмару трымалася адчараваць выкідка, але сам ёй гэтага ніколі не рабіў. Ведае, што трэба яго закапаць рогам Give it a name. і імя даць. А ім руін правесці. The ritual of naming. А абрад надавання імя гэта эльфійскі звычай. Elven. Чалавечы, эльфійскі, краснолюдскі, самы старажытны, духам да расы справы няма. Winner spirits. Духа залагодзіш, дух табе дапаможа. Спытаеш, адкажа, дарогу пакажа. And it will show you the way. Навошта табе ягоная кроў? Why do you want its blood? Blood. Кроў, кроў, кроў. Вяжа людзей навек жывых і мёртвых. Вяжа. What do you want to do with it?
Я зразумею. Так, часам брат з братом і за 100 год не дамовіцца. Памірае адзін, пакуль з другім у сварцы другі, тады кроў яго на варажбіту прыносіць. His blood to the pillar. And what is І што робіць варажбіт? He awaits forefathers. Дзядоў чакае, бярэ краў, малако, травы і курныя кепцяры перашкаджае, п'е і мёртвага з жывым мірыць. To reconcile the dead with the living. There shall be no У forefathers гэтым годзе дзядоў не будзе, але мы дома рады. on the way, all the same. Ты казаў пра дзяды? I hear you right. You mentioned forefathers Дзе Eve шукай ведзьму? Ужо другі стрым чакае. died out. Death lurks puddle round here. Ну зараз паглядзім. They could die. Смерць стоіцца паўсюль. Людзі ведаюць, што кожны пайсці можа. Ты тады дапамагчы яму трэба, інакш ён спакойна знойдзе, дзяды правесці трэба. Must be performed. Light the tallow candles to lead them through the dark. By name, Паладзін. regrets. May they depart. Прабачце. Тады ён толькі пойдзе з мірам. Так. Whatever I do, I gotta find. Што б там не было спачатку, не трэба знайсці выкідка, а поўначы шукай. Near the grave that У могілцы пустой. What you say. Калі ты маеш рацыю, то дзе знаходзіцца магіла, павінен ведаць барон. То дзе знаходзіцца магіла, павінен ведаць барон. Так, мы яго ўжо абрабавалі. Ну як у сэнсе абрабавалі, сваё ўзялі. Халера, бляха, як усё складана. Правда? Курва, закруцілі. Моя павага. CD Projekt Red робіць сапраўды лепшыя, адныя з лепшых квестаў. Вось я б на сённяшні дзень у РПГ колькі гуляў, я лепшых квестаў яшчэ не знаходзіў. Гэта збочны квест лішэння, не мае амаль што адношання да галоўнай лініі, але аж мрэць, як выглядае. Слухай, ты стары гуляеш у гвинта? White Wolf. Why? Мудры, чаго табе трэба? What is it the wolf needs? Так. Люди часто сюди заходять? Folk from the village come here often. Oh, well, У кого яка справа, то і ходить. Help with what? А з чим приходять? the А Tomahawk. хто хоче з небожчиком поміритися, бо то його нагадує, навідує. Але тоді треба дядов чекати. Or when an evil Їдемо на дяди, ухваляю. in a homestead. Drive Гэта галоўны квест, бо далей па сюжэце не прасці. Я разумею. I need it. I love Трошки не про гэта я кажу, зараз патлумачу. not a matter for the pelt. Гэта не разбітова справа. Так. Вось, пра што я маў на увазе? Пра тое, што, глядзі, галоўная лінія, тое, што мы шукаем цыры. Вось, а гэта тое, чым мы займаемся, яно нібы збоку, тыпу, яно мае адношанне да яго, ты па сюжэце не прасунешся, але да галоўнай лініі яно не мае адношання. То бок, гэта ўжо іншая гісторыя, я пра гэта кажу. У тебе, дарэчы, ёсць цікавыя. Гліфы усялякія. Кальцам, дарэчы, калі спатрэбіцца. Рэцэпты. Шмат рэцэптаў. І грошы ў яго ёсць, дарэчы. А што купляць у мяне можаш? Гліфы можа купляць, дарэчы. Ну і гэта вядома. Давай. So long. О, біл-контент, вітанашкі на ютубе павітаўся, не заўважыў адразу. Лепас, вітанкі табе. Так. Што мы маем рабіць? Тыпу ісці шукаць выкідка гэтага, альбо да барона. Вядома, нас накіроўваюць да барона. А у нас яшчэ, да, ой, божах, наколькі тут яшчэ усялякіх спраў. Кажуць, трэба ўзяць задачку. Справы сямейныя. Дзе наша гэтая па слядах цыры? Не, паляванне на ведьму? Вось гэтая? З нататак навігарскага агента Хендрика вядзьмар даведзецца, што цыры пасварылася з нейкай ведьмай. Усе сляды паказвалі на чараўніцу, якая жыла каля падлесся. Каб дабрацца да ведьмы, Геральту трэба было распытаць аб ёй жыхараў вёскі. А ці гэта не пра ведьмаў тых, якія трымаюць гану ў сябе, не? Вітанкі, ну так, у дыскордзе не адгукнуўся. Я учора дыскорд глядзеў, там не было ніякага паведамлення ад цябе. Я ажно дачакаўся, стрымаўся на месцы, дзе ты ў яго пытаўся пра Radio or Not, але ад цябе не атрымаў ніякага паведамлення ў дыскордзе, лепас выбачаюся, але не бачыў.
І, до речі, я не бачив, каб хтосьці абмяркоўваў пра Ready or Not. Дык у маім канале ж, дзе звычайна разбіраліся. Казе, слухай. Я выбачаюся, я не бачу. Я зайду пасля стрыму, яшчэ раз праверу Discord, можа там нешта з наладамі групы, ці што такое было. Паглядзець. Так. Колькі яно зойме часу? Бо зараз ужо першая гадзіна. Калі гэта паўгадзіны, то давайце зробім гэты квест. Калі гэта больш, то не. Давайце. Што іншае. Во, у нас, дарэчы, трэці ёсць. Пахавальнае вогнішча трэба зрабіць. І замовы. Во, я б вось гэта, мабыць, зрабіў, паколькі яно самага нізкага ўзроўню. Знайсці паліцельніка і жаўцёмах на поле бітвы. Гэта тое, што на пачатку гульні даў гэты хлопец. Ну, як хлопец? Гэта быў святар нейкі. Бачу, што сіні квест па-ангельску нейкі. А, часткова. Тут я ж казаў, што гэты беларусізатар, ён не ўсё перакладаў. Палову DLC і 70% гульні, таму, 70% гэта лічы траціна, 2/3. Так, чакай. А тут жа ж былі пераходы гэты хуткія. О, вітанышкі, Анюта. Пачні. Давай перанесемся туды. Дзед бурчыць на якасць перакладу, ёсць такое, так, паладзін. Я разумею, што можа камусьці з вас гэта вока не муляць, але мне не падабаюцца некаторыя такія рэчы. Я разумею, што ёсць памылкі. Давайце так, шчыра, ёсць жа ж памылкі, вось. Але калі гэтыя памылкі, зусім такія... як з жытам. Натуральна, слухайце, з жытам. Як так? Чаму у гульні хтосьці дадумаўся перакласці жыта як рож? Гэта ж не беларускае слово, просто ні з якога боку ты не падыдзі да яго. База. Гэта база. Я кажу там мінімум, базавы мінімум. О, ля, гулі. Мы кратеж маем. Sure stinks like a mass grave. Now for the holy oils. Hope they burn well. Ах ты, раўняшка, зачапела. Нейкую гэтую зжэрлі, слухайце. Воз. Бочка. Выкарыстоўваем алею. А цяпер трэба ігні выкарыстаць. Зразумела. О, слухайце, я забыўся ж, што трэба ж паглядзець персанажа свайго. Толькі не інвентар, не алхімія, не рамёствы, а выключна... Вось, дарэчы, яшчэ вось, абучэнне. Вы сур'ёзна, паладзін, май сумленне. Так, а я ведаю, чаму рож. Ты вось хацеў змяніць шулер на махляр, але абодва слова запазычаны з нямецкай. Не ведаю, у маёй мясцовасці, дзе я жыў, толькі махляр выключна выкарыстоўваўся. Махляр — гэта той, хто падманвае і тым самым робіць нейкі злочин. Злодзей — той, хто крадзе. То бок вор немагчыма выкарыстоўваць, толькі злодзей. Вось таму шулера я не чуў ніколі. Махляр, толькі махляр. Так, але не скажу так, таму што YouTube не любіць зброю. Хоць я людзей павыдаляў, можа, праз паводу якіх Назара паснедае, глава пройдзе, буду далей мантаваць. Зараз грамарнацца ў маім твары.
доколупаецца да нечага. Так. Ну вось, бачыце, абучэнне. Ну, я не ведаю, мяне просто... Ну, непрыемна такое. О! А ў мяне ёсць... Не, нема. Дасюль яшчэ нема. Пунктик трэба выкарыстаць, кажаце, так? У мяне... Аксі. Вось, унушэнне, дарэчы. Унушэнне, вось. Угу. Нарм? Не, ніхуя не нарм, як на мой погляд. Аксі. Того, каб мне выкарыстоўваць гэты знак, вось дастаткова так зрабіць. Ну, маецца на ўвазе ў тым дыялогу другога ўзроўню. Правильно? Хто мне там закінь аксі, каб дыялог можна было карыстацца так, паладзін. Дзякуй. Дзякуй, паладзін. А можна вось тут я выкарыстаю... Ёсць блакітны? Во. Хаця б так. І пунктик у мяне ёсць. Я б, дарэчы, сюды залез бы з гэтым пунктикам, але... Ужо няма, дык няма. Алхімія не хочацца, гэтая не хочацца. Можа прыберагчы пунктик. І чакайце, вось у мяне ёсць хуткая атака, правда ж? Я ёй карыстаюся. Давайте мы яшчэ карыстаем пунктик на хуткую атаку, палепшыць умеласць. Ага. Бо у нас хуткая атака вельмі часта выкарыстоўваецца. Так, захаваліся. Лотачка, Соненька, ты дзе там? Грамарнацы, так, вось сюды. Паляцелі. Можа, сёння таксама увечары візьмера пастрымлю, калі будзе ўсё добра, то добра, я зайду паглядзець. А што гэта у нас паляцелі птушкі так цікава адсюль? Ці гэта нармалёва, што яны тут былі? Хер. Дзе хто? А, дык гэта ж проста мядзведь, не? Ці не проста мядзведь? Ау! Атрымаў па пысе. Так, а што ён тут зберагаў ці не зберагаў? Можа, ён тут проста жыў? А мы побач праязджалі ды надавалі яму звездзелёў? Там яшчэ адзін мядзведь я бачу. А гэта хто? Ваўкі. Ваўкі ды сабакі. Геральт, давай. Так, косачка моя, ходи сюды. Пригожонька. Давай, бегли. То мы с этими жывёлами будем доскону воевать.
Да ёб твою мать, Геральт, ты что? А кого мы там железным мечом завалили? Что я не зразумел. Гнильца нейкага. Лушч собачий. Так, щось тут ще забилися, і ось тут. Нільфгар. Now for a shot of Igni. Ігні. Что, ничего не взять тут? Полутать? Ай, кабос, холера. Так. Дай. Апошняя кропочка у нас. А польская ручка не падабае, не засуджую, кожнаму сваё проста пытаю. Наадварот, больш падабаецца за ангельскую, але інакш мод не працуе на беларускую мову, на жаль. Яна ставіцца толькі паверх ангельскай. Вось. Але так я з большым задавальненнем гуляўся бы беларускія субтытры і польская гучка. Топельцы. Так, я так разумею, гэта будзе апошняя могілка нейкая. О, бляха, слухайце, плотка як па гарах скача. Так, ну что? Чекайте, кого нового взяли? Живы? Титус. Сука, не жраць ты трупа. Жрацы дык трупаеды, паеды з гэтага клятага горада. Жрацы? Дамовіліся мы, як зазвычай, толькі партыі больш такі добры кліент, думаю, а ён нас... на нас, касой. О, мы па дагэтуль гаворым пра жраца вечнага полымя? Ну, вядома, гэтым жывёлінам брочных расах давяраць не можна. Заказваю ён 3 разы першасортны фістэх. Усё было добра. А на 4-й яго людзі кінуліся на нас з нажамі, вырашылі нас са справы прабраць. Мяне кінулі ў яму да трупаў, каб гулі закончылі справу. На ўсялякі выпадак жрец наняў вядзьмара, каб спаліць рэшткі, ды змесці сляды. Вядзьмара? Цябе, значыцца? І што цяпер? Нічога, мне не плацяць за тое, каб паліць жывых. А, праўда, кажуць, мутант не мутант. А свой кодекс маюць. Дзякуй вядзьмару. 22 пункты досвіду. Так. Зараз пакуль што палутаем. А дзе тавар, кажаш? Мне ж зарабіць штосьці трэба з гэтага, бо я бачу, што ніхуя не насыпаюць па досведзе. Так, у ютубе камент, 3-й раз бачу стрим па-беларуску, а колькі ж такіх людзей, якія не халеры для пра беларускіх контент-мейкераў 100 міраў не ведаюць. Так, а Максим абяцаў дзевак. Ой, божыхна. Так, вадзіцы бахнули. Лепус, мы тут усе праз гэтае сабраліся, падаецца, каб на цыцачкі паглядзець віртуальныя.
Так, давай, где моя кобылка? Мы будем штурхать все живое. Все живое, что хоть подае некие прикметы життя, мы пойдем просто. Так, куди нам? О боже, нужно сюди. Ну добре, побігли. Зараз порозмовляємо з тим жрецом, що там буде цікаво. Хоча хотіли б бачити, але не ведають, як шукати. Пу-пу-пу-пу-пу. Так, що это? А, собаки. Не цікаві собаки. Так, я бачу, у мене некий меч навіть зламався. Треба буде відремонтувати його. Ты ж ПМ прасунь іде беларускага портала, а іх было шмат. Іх было шмат, Лепас. Гэтая праблема, яна не сённяшняга дня. Come closer. Блядь, Геральт, бяжи, сука тупая. Задзяўблі просто. Нехта падпісаўся на мяне, калі гэта быў нехта адсюль, то дзякуй вялікі. Ну ідзе мы там. Я ж казаў, што я хутка пашкадую пра то, што не захоўваюся. Добра, калі мы захаванне нейкае мелі пасля таго, як спалілі апошнюю гэту могілку. О, так і ёсць. Так і ёсць. Так, а іншыя залуталі ўсё. Лібер нейкую пляцёўку замуцнялі, пра яе не чуваць, да і тое яна была для збору сродкаў. Я удзельнічаў у той лібераўскай. І дасюль, падаецца, яшчэ удзельнічаў. Я не адмяняў падпіску сваю. Я ведаю, што IT Барада рабіў. Я ведаю, што Лібер рабіў. Я ведаю, што іншыя нейкія там з Гугла Чалік адзін таксама рабіў. Вось, не ў гэтым справа. Трэба проста мець нейкі сродак камунікацыі з медыя, якія ахопліваюць вельмі вялікія абшары грамадства беларускага, менавіта беларускага. Не тыя, якія арыентуюцца на расійскамоўную прастору, а каб у Беларусі былі папулярныя. Вось толькі так, мне падаецца, больш ніяк. Ну, Барада шмат каго шаіх прайшла, вунь, глядзі, як мяне згаўнялі. Так. Чакалі. Хоць я проста прапанаваў быць бікам. Ой, там пытальнічак быў, чакай. Lost your nerve? Ха-ха-ха, снопку забили, да ёб твою налево. Так, Вулчар, вітанка, хотела спытаць наконт пераклада гэтай гульні, ці карысталіся вы ўжо перакладзенымі кнігамі. Вулчар, крацей, там слоўнік велічэзны выкарыстоўваецца ў гэтай прыладзе. Яна ж, як яна завецца, божа, начкай. Зараз я падкажу табе, як яна завецца. Праз які сервіс перакладаецца гэта ўсё. Краўдын, вось так яна завецца.
Вось, і там свой слоўнік выкарыстоўваецца для тэрмінаў, якія мусяць быць скразнымі па ўсім гэтым праз усю гульню і адпаведна праз кніжку. Вось. Адпаведна, людзі, якія рабілі гэты праект, яны пачалі з гэтага, што склалі слоўнік тэрмінаў і імёнаў, якія неабходна захаваць у тым выглядзе, якія яны маюць. Ну і карацей, вось так гэта выглядала на пачатку. Зараз усё гэта значна складаней выглядае. Вось, таму, адказваючы на твоё пытанне, я не магу сказаць на 100%, што так, але нібы так. Ну, блін, зачапіўся. Собаки, злазь. Да ёб твою налево, мать, ну это просто... На, просто в пису. Захаваліся. Паскакалі далей. Там, до речі, на рейді Орнот 50% знижка, в Україні ці Казахстані зусім 6-7 євро коштує. Шиковно. Оу, не кажи. О, некери. Чекай, нам треба їх завалити. Бо ми злопам'ятні відьмари. Ми не пробачаємо. Шо, ёпта? Ля, що робить? Ля, які хуткі паскуди. На. Як тобі? Рауняшка малая. Сподобалася? Ля, мутагенов насыпали. И зеленый. Як удало. И зеленые, и синие. Та ты шо? А гнездо нейкое тут их было, чи не? А чаму сюди ніяк не заскочить? О, до речі, я забувся про ту печору. Так, давай. Гэта трэба будзе потым зрабіць нам. Вось толькі хацелася б гэтую скрыньку залутаць, шчыра кажучы. О, штосьці добрае там было. Інвентар, калі ласачка, нам сюди. Срэбны меч, не горшы за наш. Лямпа. 30-й даспех. Дарэчы. Плюс 15 сопротивление ударным пашкоджанням, сякучым ударам і ад пачвараў нават. Хідныя. Ну, слухайце, неблагое нешта, здаецца. Да, выглядае жудасна.
Так, вось гэта як вручня броніка, не. Вось так можна. Угу. Давай-ка ще раз захаваемся. Вось сум, дык а чаму ж нічога не адбылася, чаму з'яўляецца палітычна адразу забаронена, калі адно і тое ж мусоліць пад рознымі соусамі. Беларуская не мог дагэтуль, ладно, не нават сябе сваім жыццём. Таму што чыняць нам супраціў, я так лічу. Гэта не толькі пра грамадскую пазіцыю, пра мову і гэтак далей. Я ўпэўнены, што ёсць адпаведныя плыні, якія супраціўляюцца гэтаму і робяць усё залежна ад сябе, каб гэтага не адбылося. Оу. Што гэта такое? О, дезерціры нейкія. Never learn. Damn. I'll rip off your melon and shit down your neck! Witchcraft! Fuck! Get him! Come on! Воу, не тое. Воу-воу-воу-воу-воу-воу. Хо-хо! А я, до речі, скакав зараз. Типу, беларусы замежжа супраціўляюцца? Не, типу таго, што ёсць сілы, якія спрабуюць пастаянна запхаць, умоўна. Канал на Ютубе, да рэчы, мой пастаянна мае нейкую хвалі, то прапануюць нармалёва відэа, то наадварот. Вось быў месяц, пасля таго, як на вакацыях я быў месяц, калі ў мяне відэа набіралі па 10-12 праглядаў, а ўсё таму, што паказаў было не больш за 50. Разумееш? То бок відэа наўпрост не прапанавалася абсалютна. Там гэтая бляха пачвары. Вось давайте ўжо дабяжым мы да гэтага няшчаснага прарока, ці хто там быў свяшчэннік, якісьці жрэц. Аддамо яму задачу, ды пойдзем па сваіх справах. Ужо на наступным стрыме будзем разбірацца з гэтымі бляха бадзягамі ўсімі. Well, Witcher, Ну, вязьмар, ты выканаў заданне? your task. Так, чаму раней ніхто не спаліў рэшткі? Why do you priests Чаму толькі зараз жрацу вечнага полымя зацікавіліся лёсам загінуўшых? Царква вечнага полымя клапоціцца найперш пра жывых. Ты не ўяўляеш, колькі працы ў нас было пасля бітвы. After the battle, the wounded needed Трэба было паклапаціцца пра раненых, падтрымліваць двух бежанцаў, цікачоў, donations to прапаведаваць навучанне, збіраць падаткі, а што людзі без нас рабілі? without you? Давай. So, Я паклапаціўся, гэта было вельмі цікавае заданне. Адзін труп выявіўся цалкам жывым і вельмі гаваркім. Ага. and pretty talkative. What do you mean? Што ты маеш на ўвазе? Я для арфістаха выжыў і распавіў мне вельмі цікавую гісторыю. An awfully interesting story to tell. А з задаваленнем выкуплю яе ў цябе ў асабістае валоданне. Story from you. For all time. Exclusively. Пра хабар? Ці не пра хабар? О, так. Вось гэта пытанне. Мне падаецца, грашэй нам пакуль не бракуе. Давай так, будзем добрымі, You can hire me, but you sure as але не купіць, так. Ah, Што ж, у любым выпадку танней за ўсё будзе цябе забіць. will be cheapest to kill you. 3 on 1. Узяць яго. Я добра, ведзьмар, але ў трох мы дамы рады. Take him! You bad devil's brood!
Оля, подружане лягли. Лягли, отпочиваюць. 200 крон мы ўсё роўна свае зарабілі. А, з гэтых нічого не ўзяць. Лайдакоў. Усё? Зато і сцемленне ў нас чыстая, правда? Давайте, хлопцы, дзяўчыны і гэтак далей. На гэтым развітаемся з гульнёю. Лепус, так, а ты эліксірамі карыстаешся? Так, калі патрэбна, так карыстаюся. Мая відэа Соню ў Расіі, якую халера не разумею, вялікім відэа няма расійскай мовы, у шорцах таксама, але бачу ў шорцах Расіі некаторыя на 2-3 месцах. У мяне бывае часам на першым. Даволі часта. Ну, я б сказаў, нават 30% паказвае, што Расія на першым месцы. Пра траваршалі шорцы катаваўся амаль тыдзень, але там зацікаўленасць больш 60 была, хоць звычайна сотні застаюцца, катуюцца шорцы. Вось. Я лічу, што гэта проста... Ведаеш, яно у якім выглядзе у маёй галаве выглядае. Чаму гэта менавіта я лічу, што гэта супраціў нейкі існуе, таму што ёсць людзі абсалютна звычайныя, напрыклад, хто з'яўляецца супрацоўнікам Гугла, ён можа гэта рабіць, калі ў яго проста меркаванне такое, што не павінна распаўсюджвацца ніякая іншая мова, апроч расійскай, а Беларусь з'яўляецца часткай Расіі на ягоны погляд. І ён проста робіць па алгарытмах нешта такое, што проста перашкаджае гэтаму. Ну, тыпу, галава не баліць. 98% беларусаў спакойна размаўляюць расійскую, і нікога гэта не клапоціць, ніякую кампанію. Вось, і паўсюдна так. То бок, я лічу, што менавіта асноўная прычына ў гэтым. Вось. Забіў жраца, чыстае сумленне. Гэта не звычайны жрэц быў, гэта быў паскуда, які гандляваў фістэхам. Вось. Таму так это выглядае. Добра, яшчэ раз дзякую усім за прагляд. На сёння мы скончым, дарэчы, амаль 4 гадзіны стрымелі. Я ўжо пайду абед рыхтаваць, гатаваць для ўсіх. Вось, вам зычу усім добрай пятніцы. Наперадзе ў нас, я спадзяюся, выдатныя выходныя. Беляш у нас стрыміць, то да яе пойдзем. Мае вітанкі Раліфу, калі хто ў яго сядзіць у чаціку, але пойдзем сёння да гаспадарыні Эш. Усё, як заўсёды, не забываймася на тое, што трэба падтрымліваць вольных беларусаў і Украіну. Вось, і пабачымся з вамі ў панядзелак. Усім добрага дня, добрага настрою і ўсяго самага найлепшага. Усім пакуль.